Ён думае, што націснуў, на самай справе не націснуў. Ну, Націснуць Всё, націснуў. націснуў, напэўна. Ці націснуў? Ціск. Мы зараз У спраўдзім. мяне яшчэ ёсць адно пытаннечка да моўнага нашага камітэту. Каторы тыдзень Толькі не расскажу. лаемка. Не, Так. не лаянка. Сёння без лаянкі, сёння будзе спакойны выпуск. З майго боку, прынамсі. Глядзіце, адно Так і аднаго. Ось, яны паважалі адно аднаго. Чамусьці у мяне ў галаве заўсёды было, што калі размова ідзе, напрыклад, пра кампанію, пра дзвюх асобаў мужчынскага полу, то мы кажам, яны паважаюць адно аднаго. Калі размова ідзе пра мужчынска-жаночую пару, то я думаў, што трэба казаць, яны паважаюць адно адную. Ці пра жаночую пару, прабачце, адно адную. Таму што нібыта адно аднаго, гэта вось сярэдні род, нібыта мы такія ўсе дайверсіці ў беларускай мове. З пункту гледжання дайверсіці трэба наогул казаць адно адное. Яны паважаюць адно адное, не гледзячы на пол. Адных. Ну, ці адныя адных. Але калі мужчыны, то адно аднаго, ці адзін аднаго, калі жанчыны, то адна адную, ці адно адную. Вось, распавядзіце мне, калі ласка, што рабіць? Всё складана. Не, насамрэч усё проста. Калі мужчыны адзін аднаго, калі жанчыны адна адну, калі мужчына і жанчына, то адно аднаго. Сексізм. Усё. А націснуць так. Націснуць. Яўген, маеш рацыю. Канешне, Яўген мае рацыю. Калі Так мужчыны вось, і як у жанчыны вас адно справы? Так. Ну, вось як бачыш. Лёша, толькі перад тым, як так казаць, трэба ўдакладніць, як чалавек сябе ідэнтыфікуе. Правда, ты не можаш сказаць, што гэта мужчына. Ну, і ты яшчэ дакінь, конечно. Ну, давай. Трэба быць уважлівымі. Таму заўсёды адно адное. Адны адных. Ці адно адное. Адны адных. Слухайце, я пачала размаўляць і так, кажучы, пра навіну, мы ўжо троху абмеркавалі, што ў мяне новыя навушнікі, і я прывыкаю, ну вось цяпер больш гавару і больш прывыкаю і разумею, як гэта непрыемна слухаць свой голас. Ведаеце гэтае адчуванне? Тебе па 1,5 гадзіны слухаюць. Па 2 нават. Па 2. Так. Напишите, калі ласка, ў каментарах Эмільцы, што є файныя навушнікі. Так, не пишите, что у меня файный голос, просто напишите, что у меня файные наушники. Про голос мы ведаем. Так что вы расскажете? Почекай, я тебе расскажу, потому что у меня не только навушники новые, у меня еще новый микрофон. Докладней, это новый старый микрофон. Потому что атрымалася так, ён перастаў працаваць як трэба. І Лёша яго разабраў, штосьці там покрутил, я не ведаю. Я сам не ведаю, он просто разобрал и собрал, и запрацавал. Ну, так, і собрал. Але прынамсі мікрафон цяпер працуе, таму я вельмі цешуся, дзякуй Лёша. І мы дамовіліся, што калі мікрафон перастане працаваць альбо будзе працаваць кепска, то мы ведаем, хто за гэта несе адказнасць. Лёша. Это правильный падыход. Офігеть. Жартую, усё класна працуе, дзякуй вялікі. Ну, ты здароўкі. 180 злотых. Ну. Сэкономили грошики. Что распавесці? Новые наушники, новое все. А Лёша, у тебя что новое, расскажи. Что у меня нового? Ой, мы роварны шпацыр ганялі, дарэчы, з сябрамі. Роварны шпацыр, гэта так вы неслі? Гэта калі ты з роварам так ідзеш у руках. Не, ну роварны шпацыр, на ровары каталіся. Я подтверждаю, Лёша так и бег. Я, конечно, ехала, но не ведаю, чаму Лёша вырашыў. У нас тут во Вроцлаве суполачка на 3 чалавекі. Я, Эмілія і Влад. Влад, вітанкі, дарэчы, наш слухач. Ось, мы ганялі 50, амаль што нават болей. Атрымалася па выніку 70 кілометраў па лесе, і там, ну, такая дарога была спачатку звычайная дарога, асфальтная, потым лес, потым гравейка. У нейкі момант у нас наогул быў мох, і мы елкі раскідвалі. Ось. Ну, а потым файнае возера, мы там паслухалі беларускія песні і павярнуліся да хаты. Вось, такі класны наш шпацыр быў. Афігенскі. А мне спадабаўся момант, калі вы цягалі гэтыя дрэвы, і мы палічылі, што гэта частка нашай трэніроўкі. То бок у меня нават відэа ёсць, дзе Лёша з Владам цягнуць гэтую, не памятаю, што там за дрэва было, напэўна, нейкая ці елка, ці бярозка. Таму, Яўген, наступным разам, як будзеш сюды ехаць, так, елку шукаем, дзе табе ўзяць грэвел у аренду, так. І едзеш з намі, і будзеш з намі елкі таскаць. А яшчэ мы табе пакажам файнае месца беларускае.
Якое Улесь. з- у Лесі, Лёша ён- зрабіў яго беларускім, трэба сказаць. Не кажите як, калі ласка. Мы не будзем казаць як. Не кажите. Гэта будзе сюрпрыз. Я уже боюся. Ось такі Круто. навіны. Круто. Ты што, як адпачыў? Я Загарэў офігенна не бачна адпачыў. твару. Я увогуле офігенна адпачыў. Я катаўся на ровары на Маёрцы. Там у нас быў смешны каментар пад папярэднім выпускам. То я перадаю гэтаму каментатару прывітанні і дасылаю сонечныя праменчыкі і ўсё такое. Не, класна. Маёрка супер. Усім, хто цікавіцца роварамі і road cycling, всім вельмі раю паехаць на Маёрку. Якая у вас хуткасць была самая вялікая? Ты там відосы скідваў? Я падумаў, што вы капец, канешне, экстрэмалы. Не, я гэта, што... Там хуткасць вялікая толькі калі едзеш уніз. Ну, У мяне, колькі? дарэчы, забагаваў мой велакомп, і в нейкі момант пасля нейкага даунхіла мне напісаў, ну, типу, у тебе максімальная хуткасць была 144 там нешта. Ну, гэта Ну, я нереально. взлетаў, ці што? Ну, карацей, гэта 10 ён GPS злавіў. Ну, але колькі максімальна? Ну, 60-70, ну, спускаешся так 60-70? вось. Ну, униз едзеш, униз. Вы дурныя ці што? Усё, не прыязджай, Евген, до нас з Я роваром. так по лесе так не поедешь, ну. Зато Але вверх ведаеш- 7, типу. Мы тут запрашаем дзесьці катацца па лясах пад Уроцлавам, калі чалавек на Маёрцы, і не толькі, звычайна ж ты там і катаешся па такіх... Не, я Цікавых задавальненнем мясцінах краіны. по лясах, бо ў Нідерландах же няма лясоў. І гэта насамрэч супер кайфова пакатацца па лясах. Тут то ўсё Ну, всё, штучнае. будзеш чацвёртым. Ну, не, кайфова, кайфова. Можна падумаць. Эмілія, Круто. распавядзі, калі ласачка. Не, чакай. Я хочу, чтобы Эмілія Я яшчэ чакаю. распавяла пра адну штуку, пра чэлендж. Пра Што? чэлендж. Так, дарэчы, трэба было з гэтага пачаць. Мы распачалі слушай. чэлендж. Трэба трэніравацца на максімалках да лета. Гэта, карацей, падрыхтоўка да лета. Трэніроўка можа быць якой заўгодна, ровар, ці бег, ці мацоўня, ці на турнікі хадзіць. Вось, трэба адзначаць, у нас ёсць падарункі, мы 1 чэрвеня падвядзем вынікі, ўсё падсумуем, то бок той, хто трэніраваўся ва ўсю моц і быў вельмі актыўным спартыўна і дасягнуў нейкіх вынікаў, гэта не абавязкова пра кубікі, выразныя, не абавязкова. Вось, той атрымае каштоўныя падарункі. Дарэчы, падарункі ў нас класныя. Вось, Лёша нам купіць класную скакалку, сказаў. Так, нацыянальную, Так, сказаў. Так, такая з разынкай. І што там у нас яшчэ? Будуць квіточкі на вядомы фестываль, пакуль што не называем які, таму што не было першай афішы ад арганізатараў, але усе ведаюць гэты фестываль. І будзе пітны мёд, канешне, таму што мы, наколькі мы спартоўцы, настолькі мы алкаголікі. Евген мяне суджае, я бачу. Не, просто гэта запрашэнне для слухачоў і слухачак паўдзельнічаць, ці вы просто хвастаецеся, што адбываецца? Так, канешне, мы запрашаем далучыцца. Окей, і што Гэта ўсё, вядома, онлайн-прасторы у Інстаграме, который Лёша вельмі моцна не любіць, але можна высылаць у дзесьці асабістых паведамленнях. І не кожную трэніроўку, то бок трэба трэніравацца як для сябе сумленна, час ад часу скідваць, пацвердзіць, што ты гэта робіш, і 1 чэрвеня падзяліцца, які ў цябе быў, які атрымаўся вынік. Вось. Мы спасылачку Што яшчэ на твой допіс пакінем у апісанні, хто захоча далучыцца, прачытаюць, як гэта зрабіць. Вось. Літаральна Так. 7 відосаў трэба будзе Эміліі скінуць у асабістыя паведамленні. Або відосы фото. Эмілія, беражыся. Спадарства, майтеся. Мы не пра гэта. Мне гэта пакінуць? Я не ведаю. Пакінуць. Я не ведаю. Ну, гэта ж мем нацыянальны. Мем Мем, нацыянальны. конечно. Але разам з тым, можа Нацыянальная не. гісторыя. Карацей, насамрэч гэта ўсё пра матывацыю, пра натхненне, таму што я, напрыклад, таксама адчуваю, што часамі у сваім гэтым балоце спартыўным жыву, і таму патрабую таксама нейкага і натхнення, матывацыі, і сама нават сабе нейкі план стварыла, гатовая, дарэчы, ім падзяліцца. Там акурат на кубікі мой план. Вось, так што запрашаю, гэта ўсё пра тое, каб станавіцца прыгажэйшым унутрана і знешна. Скидывайте Эмілі кубікі Рубіка, як вы складваеце. Все.
Так і дамовімся. без задержы, але не важно. Добра. Евген, секс. О, так. Працавала. На пачатку. Дарэчы, у папярэднім выпуску таксама спрацавала, там больш праглядаў, чым звычайна. Яўген, ўсё працуе. Я ведаю. 20-й выпуск. 20, не 2, не 5. 20 выпускаў. О, Падкаста «Каласы пад цярпом ШАІ». Мы робім кожныя 2 тыдні, расказваем вам пра навіны ў свеце ШАІ. Як бачыце, навін менш не становіцца толькі больш. Таму мы працягнем вам пра іх распавядаць. Калі ласка, прыходзьце ў каментары, таксама каментары ёсць на Spotify, ёсць на YouTube, і прыходзьце і дзяліцеся, што вы думаеце пра падкаст, чаго вам не хапае, чаго вам хапае, якія прыгожыя мілі навушнікі. І все дзяліцеся з намі і прыносіце навіны. І дзякую ўсім, хто ўжо гэтыя навіны прыносіць. Я думаю, Лёша, табе у лічку прыносіць, так? Так. Асабістыя паведамленні. Не толькі фоткі. Не толькі фоткі, так. Мар. Добра. Таму пачынаем. 20-й выпуск падкаста «Каласы пад цярпом ШАІ». Пачынаем мы з буйных гульцоў. І пачынае у нас сёння Эмілія. Усё пра таго ж нашага любімага у двукосе спадара Альтмана і OpenAI. Так. Дык вось, што прапануе? Прапануе прадаваць ШАІ па лічыльніку, як ваду і электрычнасць. То бок, па сутнасці, яны хочуць штучны інтэлект зрабіць базавай інфраструктурнай паслугай. Я просто не ведаю, як бы цікавая навіна, зноў жа яна падмацоўвае нашу нелюбоў да Альтмана, бо зноў штосьці прадаваць, і нам штосьці трэба купляць. І больш я у вас хацела спытацца, як гэта можа выглядаць тэхнічна. Я не ведаю, я калі чытаў гэту навіну, я думаў пра ввогуле, ведаеце, такое, што будзе падпіска вось такая, як на інтэрнэт трохі, так што, мы як бы будзем аддзельна яшчэ плаціць за... мы і зараз плацім за гэтыя падпіскі, але нібыта гэта будзе ўжо вось такі стандарт, так, што ты набываеш тэлефон, інтэрнэт і як бы і доступ да вылічальных магчымасцяў. Нешта вось у мяне такое было ў галаве, але гэта па факце ўжо так і ёсць, бо мы плацім за падпіску раз на месяц, агулам так. Нешта у мяне ў галаве не вельмі гэта ўклалася, але агулам ідэя цікавая, у сэнсе колькі патраціў, столькі заплаціў, так што як электраэнергія, як вада. Ды не, некая сумнеўная ідэя. А Лёш, як гэта будзе? Адказвай за яго. Зараз мы набываем падпіску за фіксаваны кошт. Відавочна, што гэтыя падпіскі невыгодныя для кампаніі OpenAI. Яны пра гэта кажуць, і зараз новыя мадэлі выходзяць, і гэтыя мадэлі даражаюць, дастаткова моцна зараз даражаюць, таму што кампанію OpenAI неяк трэба выйсці на самаакупаемасць. Я думаю, што яны праз гэту навіну нам намікаюць, што ў хуткім часе можа быць знікнуць падпіскі за фіксаваны кошт, і мы будзем плаціць за токены. Тое, як гэта зараз адбываецца у кампаній, якія карыстаюцца так званым API OpenAI. То бок кампанія OpenAI зарабляе насамрэч не на падпісках на ChatGPT, а на тым, што яна прадае токены кампаніям, якія выкарыстоўваюць іх мадэлі, праграмістам. Я думаю, яны хочуць звычайных карыстальнікаў таксама падсадзіць на аплату па токенах. Колькі токенаў спаліў, то бок колькі паведамленняў адправіў, атрымаў, столькі ты будзеш і плаціць за паслугу. Цэннік праз гэта коштнік. Ён падрасце, зразумела, і кампанія OpenAI будзе... Я думала, ты напрыканцы гэтага выпуска будзеш словы прыдумваць. А не, ты вырашыў адразу. Карацей, ім трэба неяк зарабляць грошы, і вось яны так кажуць, што ўсё, рыхтуйцеся, падпісачкі знікнуць, будзеце плаціць за токены. Заводу плаціце за кубаметры, вось будзеце за куба токены плаціць. Неяк так. Нібыта і норм гучыць, некалі будзе адэкватны кошт. Не ведаю, гэта будзе даражэй, гэта будзе даражэй. Так, яно ў любым выпадку будзе даражэй, бо яны не зарабляюць дастаткова, наколькі я зразумеў. З іншага боку, ёсць падпіскі за $8 ці там за $5, так, што там ёсць OpenAI Go ці нешта такое. То бок чамусьці ж таксама існуюць. Можна яшчэ памарыць, што дзяржавы неяк будуць рэгуляваць кошты на гэтыя токены, і можа нават частка ЗУСу, які мы плацім у Польшчы, ці ФСЗН у Беларусі будзе ўходзіць на токены. Чаму не? На балючае вырашу, так. Але там рызыка гэтага ўсяго ў выніку, што
ўсё можа засяродзіцца ў руках самых багатых кліентаў і потым як это вырашаць? Ну, чаму ўсё засяродзіцца? Магутнасці ў іх здаравенная. Ну, хтосьці будзе плаціць больш. Здаравенныя трэба яшчэ павялічваць. Ну, то бок у выніку гэта ўсё больш гэтым раскручваецца. Што раскручваецца? Кошты падвысяцца ці што? Ці дата-цэнтраў будуць больш? Ну, ўсё. Так, дата-цэнтраў будзе больш. Ну, Ім ж трэба павялічваць неяк магу. Як хай будуць? Мы ж ведаем, колькі гэта рэсурсу. Ну, што зрабіць? Ну, такі свет. Кудысьці ж трэба гэтыя грошы, які інвестуюць. Сэнсе. Сёння такі памяркоўны беларус. Ну, няхай будуюць. Не, ну, а што рабіць? Такі сусвет. Ну, што? Не, ну, глядзіце, з пункту гледжання эканоміі, мне падаецца, што такая мадэль, якая, ну, вось, продажу токенаў, яна больш эканамічная, таму што падпіскі людзі набываюць, я думаю, што шмат хто гэтыя падпіскі не выкарыстоўвае у поўнай мере. Таму, можа быць... Мы ўвогуле адпісваемся, дарэчы ж, не? Мы ўжо адпісаліся. Я ўжо адпісаўся. То бок вы думаеце, што нават для там нейкай значнай колькасці людзей гэта будзе нават танней, чым там $20. Гэта будзе танней. І кампанія OpenAI таксама будзе прасцей разлічваць магутнасці, якім будуць патрэбныя і ўсё такое. Ну, карацей, што мы можам сказаць? Альтман малайчынка, правильно? Як гэта? Што гэта ў нас меркаванне мяняецца ад выпуску да выпуску? Не, ну ідэя цікавая. Я могу так сказаць. Дарэчы, Альтман, гэта ж вось ты самы гей, на якога можна злувацца. Я ось себе, ну, типу... А ты все шукаў гея, на якого можеш злавацца, ці што? Ну, я шукаў, прынамсі. Ну, типу, ну так. Не простое, что он гей, а простое, что як все змяняецца. Раней у нас ЛГБТК плюс камьюніці, оно было такое, ну, нібыта недатыкальнае, а зараз Альтман усім сваім, існаваннем робіць так, каб яго херамі закладвалі. Вось. Ну, але гэта ніяк... Можа, ён атрымлівае ад гэтага задавальнення. Можа быць. Але клас. Клас. Дарэчы, я бачыла некалькі інтэрв'ю, дзякуючы вам. І раней, напрыклад, не бачыла, як ён выглядае, як ён размаўляе. І калі паглядзела, падаецца, зараз зграшу, што так скажу. Прабачце, але падаецца, ён не вельмі прыемная асоба. Ну, то бок яго няма такога, што яго прыемна слухаць. І неяк ён прываблівае. Мне падабаецца. І знешне падабаецца, дарэчы, і так. Ён падабаецца табе толькі ў гэтым выпуску. У наступным я тебе спытаю. Не як чалавек, знешні, ну, у сэнсе, ён прыемны, ухожаны мужчына, ухожаны. Дагледжаны. Так, але я не... Вядома, што дагледжаны, але... Добра, можа быць, я суб'ектыўна, Еўген? Ну не, мне не цікава, як ён выглядае знешне, мне цікава тое, што ён кажа. Вось, і я таксама параўноўваю з іншымі людзьмі, тыпу Дар'я Амадей ці Дэміс Хасабіс, і, ну, не, для мяне ён апошні. Я вам такое закіну апошняе. Вось, глядзіце, на фоне ўсіх гэтых кантрактаў з пентагонамі, херагонамі і ўсім астатнім, Альтман самы шчыры. Ён кажа, так працуем, так падвышаем. Ну, разумееце? То бок, гаўнар, але шчыры. Не, ну так, ну і плюс, давайте уже будем казаць, як ёсць, ён можа не геній, але блізка да гэтага. Ён вельмі добры бізнесоўца. Вельмі файна. Будзем шчырымі. Так лёгка сядзець, дзе мы зараз сядзім, і казаць, які ён херовы. Так, а насамрэч, хто з нас пабудаваў такую ж кампанію ці дасягнуў? І хто пашырыў штучны інтэлект на ўвесь свет? Ну, OpenAI. Так. І хто будзе вінаваты ў знішчэнні гэтага свету? Але гэта ўжо будзе пазней, ведаеш. Пабачым. Ай, мне ваши настроі сёння дзіўныя. Таму што вы пераабуліся. Я яшчэ, трэба спраўдзіць, сапраўды вы там адпісаліся. Можа, вы там не адпісаліся, можа, вы яшчэ набылі нейкі новы, не памятаю, як там гэта ідзе. За $200, ну. Так. Альбо штосьці адбылося, і спадар Альтман неяк вас здзівіў, і я пра гэта не ведаю. Ён нам заплаціў грошыкаў. Подкаст за рекламу ў гэтым падкасце. Трымайце, спадар Альтман, напішы нам. Добра. Хопіць з Альтманам. Ладно, давайте наступная навіна. Ну, гэта я распавяду, гэта павінна было быць у нелюбімай рубрыцы Эмілія. Эмілія, прабач. Калі мы ўжо перастанем гаварыць пра нелюбімую рубрыку Эмілі, няма такіх рубрык. Зараз будзе потна. Вышла ж новая мадэль GPT 5.4, наступная версія. 3 дні пасля папярэдняй. Ці 2 дні. Ну. І яна надзвычай крутая, яна вельмі крутая. Там і зрабілі больш моцным
працу з камп'ютарамі, з дакументамі, офісныя усялякія там задачы, бухгалтарскія, ўсё гэта насамрэч зараз лепей працуе. Дадалі штуку такую, называецца яна стыринг. Гэта калі вы стыринг, гэта калі скраў нешта. Гэта калі вы можете у чаце GPT, калі вы адпраўляеце запыт, і вось ён думае, то вы зараз можете падчас гэтага думання яшчэ штосьці адправіць, і гэта штосьці яно уключыцца ў кантэкст. Гэта называецца неблакуючае мысленне ці стыринг. І яны дадалі паляпшэнне зроку ў чат GPT. Ён цяпер можа даволі буйныя фатаграфіі, фотаздымкі разбіраць і дэталёва вельмі адказваць, што там адбываецца. Яшчэ на кантэкст нарэшце павялічылі, ўжо нібыта ўсе кантэкст зрабілі 1 мільён токенаў, цяпер у OpenAI таксама такі кантэкст. Ну і пры ўсім гэтым падняўся кошт. Кошт падняўся аж на 50%, нібыта гэта яшчэ усё яшчэ менш, чым у канкурэнтаў, але для OpenAI гэта не тыпова, бо яны апошнія паўгады не падымалі кошты наогул. Ну і вось яны паднялі кошт на GPT 4.5.4, яшчэ выйшла GPT 5.4 Nano, яна наогул адносна папярэдняй нано-мадэлі нашмат больш даражэйшая. Ну і таму вось класная мадэль выйшла, але з гэтым мы пабачылі, што OpenAI пачынае агрэсіўна падвышаць кошты. І што цікава, гэтая мадэль вельмі класная, але па інфаполе яна проста не зайшла. Ну, у сэнсе пра яе мала хто распавядае, мне падаецца, што гэта кажа аб тым, што мы ўжо стаміліся ад гэтых мадэляў. Яны выходзяць кожны тыдзень. Асабліва стамілася. Ну, так. Адныя навіны выйшла. Я не ведаю, не памятаю, чым розніца. Галоўнае, просто памятайце, што калі ў чат GPT зайшлі, абірайце там 5.4, калі даступна. Все, будзе вам самае класнае. А я яшчэ дзесьці там на першай просто. На 2. Абірайце апошнюю мадэль і thinking mode, і все будзе у вас добра. Ну так. Атрымаеце добрыя адказы. Цікава, як гэта было ў іх кампаніі, ведаеце, з пункту гледжання прадукта. То бок яны такія 5.3, типу, вау, клас, зарелізіліся, праз 2 дні 5.4. Ну што, я не разумею, як гэта прымаецца. Можа, яны забыліся што-небудзь і... Можа такі, мы ж уже 5.4 зрабілі, ну все, не ведаю. А мне цікава, колькі ў іх у кармане, у кішэні яшчэ гэтых мадэляў. Вось яны ж як працуе, хтосьці выпусціў крутую мадэль, на наступны дзень OpenAI выпускае новы. Вось колькі ў іх гэтых мадэляў напердзе? Можа, у іх там ужо ў падвалах у гэтых штучны інтэлект AGI ёсць, можа быць, які ўжо гэтыя мадэлі просто кліпаюць. Так просто гуляюцца з намі, ты выдаюць нам толькі там 5.4. Ну, сапраўды іх. Ну, трэба паступова павялічваць кошт. Будзе дзіўна, калі яны зараз выкацяць усё, што маюць. Слушна. Падвал. Ну, AGI няма, не веру, што ёсць AGI. Я думаю, што яго не атрымалася можа схаваць дзесьці там. Ну-ка, моўны камітэт. Падвал. Скляпенне, сутарэнне. Я ведаю, у нас ёсць чалавек вельмі добры, ён нам напіша ўсе словы. А я потым сабе запішу кніжачку. Все беларусы. Так, мы любім гэтага чалавека. Так, я нават замацоўваю яго каментары. Так, супер. Ой, ведаеце, хто што мне падабаецца з тых, хто, магчыма, нас слухае? Бутэлька піва, конечно. Гэта так, топчык. Дакладней, мне спадабаўся акурат перад выпускам, я прачытала перад гэтым запісам, я прачытала камент ад Вожыка пад допісам пра чэлендж. І так. Алексей завуць. Жартую. Не, Вожык завуць, блин. Так. Дык вось, у нас жа хэштэг гэтага чэленджа форма на нова, а ён прапанаваў яшчэ лепшы хэштэг. Ён прапанаваў хэштэг ляж ды ляжы. Вау! Вельмі нават добра. Клас. Гэта пасля 1 чэрвеня. Так, прывітанне, Вожык. Круто. Я насамрэч ужо узгадаў, таму я паўтаруся, бо я апошнім часам падсеў на гэта інтэрв'ю Дэміса Хасабіса. Я не ведаю, ці вы глядзелі столькі інтэрв'ю Дэміса Хасабіса, колькі паглядзеў ужо я, але гэта настолькі цікавы чалавек. Дырэктар DeepMind, ну. Так, ён дырэктар DeepMind, гэта кампанія, якая зрабіла Gemini і агулам. Слухай, ну Нобелевскі лаўрэат, што ж ты хацеў? Так, Нобелевскі лаўрэат іншым не бываюць. Якія ў яго цікавыя думкі, як цікава паслухаць вогуле, як ён жыве, як ён працуе, як ён прыйшоў да гэтага всього, так, як ён ішоў ад шахмат, там да ўсіх яго AlphaGo, AlphaZero, AlphaFold і вось гэта ўсё. І дзе яны зараз, і наколькі ён верыць у AGI агулам, я ў захапленні. Таму, калі вам цікава паслухаць нешта добрае пра ШАІ, ад сапраўды разумнага чалавека, пашукайце інтэрв'ю Дэміс Хасабіс. А скінь нам спасылочку. Это тая спасылка, што ты нам у чаціку кідаў, так? А я і тут кідаў, і можна... Закінь у сцэнарый як-небудзь.
дадам. Можна з Опісанне. Фрідманам таксама паглядзець вельмі добрае інтэрв'ю з Фрідманам. Вось. Карацей, я ў захапленні апошнім часам і думаю паглядзець спачатку Хасабіса, што мне засталося, а потым перайсці на Амадэя і скончыць Альтманам. І проста паглядзець, вось, хто адкуль прыйшоў. Я табе параю, кім скончыць. Скончы маскам. Скончы маскам. О, так, трэба маскам сканчваць. Так. Не ўпэўнены, што я гатовы. Але мы тут добра падвяжемся і перайдзем да наступнай навіны, якая ў нас будзе пра XAI, грок, маскі, вось гэта ўсё. І я, насамрэч, эту навіну прынёс дзеля адной рэчы. Гэта назвы шаі праекта, які запускае Маск. Значыцца, цытуем. Маск расказаў пра Макрахард. Шаі праект? Не? Шаі праект, які заменіць сафтверныя кампаніі. Значыцца, я думаю, для тых, хто сочыць трошкі за шаі, вы ўжо ведаеце, што зараз вельмі папулярныя вось гэтыя фабрыкі агентаў, так, то бок таксама людзі робяць нават праграмы, у якіх гэтыя агенты выглядаюць насамрэч як людзі, так, то бок гэта такая як гульня выглядае, як ваш такі тамагочы, у якім вось у кожнага агента ёсць там свой чалавечак, ён там мае сваю ролю, яны там все бегаюць, у іх там тыпу віртуальны офіс, яны там бегаюць і нешта працуюць. Насамрэч гэта шаі-агенты, пішуць там ваш код, і у іх там ёсць архітэктар шаі-агент, там дэвелапер, тэсціроўшчык і так далей. Так што шаі-агент гэта чат GPT, які самастойна можа выконваць задачы без вашага ўдзелу. Так, вы яму аддаеце проста інпут, і яно там далей ўжо само нешта робіць, і праз нейкі час, можа быць, нават праз даволі доўгі час аддае вам аутпут. Вось. Класна патлумачыў, але, я думаю, зразумелі мяне ўсе. Значыцца, чаму, як ты, вось ты дарослы мужик, у тебе 15 дзяцей, ці што там ввогуле це все ёсць, і ты называеш сваю кампанію Макрахард? Гэта тролінг. Што? А? Кого 15 дзяцей? У Маска. Напэўна, не. Ну, щось шмат там у яго шмат. 10. Гэта тролінг быў. Ён пра Макрахард абвесціў яшчэ паўгады таму, калі Microsoft нешта там выпендрывалася, і Маск выйшаў і сказаў, што я ствару канкурента Microsoft, у якім будзе працаваць адзін чалавек. І ён назваў гэты праект Макрахард, таму што Microsoft. Microsoft, маленькі, мяккі, Макрахард, вялікі, цвёрды. Все так. Эмілія загадкова усміхаецца. Але што мы хочам сказаць? Ці што я хочу сказаць? Цікава, паглядзім, што будзе. Бо зараз гэтых праектаў ужо так шмат. У нас калегі таксама прыносяць уже спасылачкі там у AI-чатик, так там і прабуюць запускаць, але ну пакуль працуе вельмі так сабе. Але ідэя мне падабаецца, я веру ў ідэю гэтых фабрик агентаў. Як там это называецца? Dark Fabric, таксама ёсць такія, так, дзе ўвогуле тыпу сэнс у тым, каб дасягнуць таго, што ты даеш толькі адзін інпут і все, потым нешта адбываецца. Такія фабрыкі ўжо ёсць насамрэч. Ну, хардверныя фабрыкі. Xiaomi ў мінулым годзе такі запусціў такі завод па вытворчасці тэлефонаў. Не патрэбна святло, бо няма вачэй. Банальна. Але тут уже такія софтверныя. Але ж Маск, ну ён жа дзівак, ну што здзіўляцца, ён жа рабіў гэтыя агнемёты, ён да сіх робіць, я забыўся, як называецца кампанія, якая робіць агнемёты, ён яе зрабіў гэтую кампанію, гэтыя агнемёты, ці то на першае красавіка, ці то што, сказаў, каб ад зомбі-апакаліпсіса абараняцца. Ён зрабіў свой старшып падобным на Челес, і гэта таксама, кажуць, яго жарт быў, ну тыпу здаравенны Челес у космос ляціць. Можа сабе дазволіць. Так. Ну, неяк так. Ну, просто я у шоку і ў захапленні адначасова. Але паглядзім, што там прыйдзе, то бок мы вам прынеслі навіну насамрэч проста, што вось гэта Макрахард нешта ўжо пачынае развівацца. Мы дайшлі да гэтага моманту, калі сапраўды гэта можа запрацаваць, у сэнсе як ідэя фабрыкі агентаў і one person company, кампаніі з аднаго чалавека. Вось, таму будзем сачыць далей. Але таксама, калі вам цікава, то пачытайце, напрыклад, пра як жа гэты праект называецца? Gastown? Не? Gastown, мне падаецца. Так, это таксама такая праграма, якая вось збірае ўсіх гэтых агентаў, але яны зрабілі яе ў стылістыцы Mad Max, і это ўсё вельмі так выглядае. Ну, я ў захапленні, куды гэта ўсё ідзе. Добра. Што там у нас далей? Я ў страху. Страху? Так, я таксама ў страху, так. А я на страху. Але ў захапленні. Окей. Мяне яшчэ не замянілі, дарэчы.
але вось ужо бачыце все А ты думаў гэта так хутка за 2 тыдні, калі у нас перапынак. Пакуль макрахард яшчэ не выйшаў, то пакуль Так, Ты незамянімы, Яўген, ты незамянімы. Гэта Всё, праўда. так будзе, не Маці хвалюйся. казала таксама. Добра, пераходзім да наступнай рубрыкі, якая у нас у гэтым разам называецца Беларусь вялікім. Дарэчы, у нас была такая рубрика, ці я яе прыдумала. Ты яе прыдумала. Класная рубрика. Рубрыка Это моя Беларусь. любимая рубрика. Так. Так. Я насамрэч можна- прынесу туды яшчэ навіну, але окей. Добра, яно навіна пра тое, што ў БДУ палічылі, праверылі і распавялі, колькі студэнтаў выкарыстоўваюць ШАІ. Адказ у сярэднім 98%. Апыталі студэнтаў 97. факультэта журналістыкі БДУ і універсітэта імя Янкі Купалы, дарэчы, альма-матэрма. Там, конечно, выбарка невялікая, ўсяго 200 чалавек, і прадказальна 98% карыстаюцца ШАІ. Хто тыя 2%? Ведаю. Цікава. Пры гэтым студэнты крытычна ставяцца да тэхналогій, бачаць усе хібы, бачаць, што людзей, журналістаў не заменіць. Просто дзіўна, яны пішуць, журналісты не заменяцца, але калі ты навучаешься на гэтай спецыяльнасці, конечно, ты не будзеш думаць і верыць, што вось я вучуся, ўсё намарна, мяне там заменяць. Карацей, так усё. Нібыта з надзеяй. А адзін са студэнтаў параўнаўшы і з мікрахвалёўкай, маўляў, нібыта зручна, але повара не заменіць. Вось. Нічога такога. Вучыцца, мне падаецца. Повара Класная таксама, навіна. ведаеш. Класная ж навіна. А моладзь ты, Лёша, кажаш, што выкарыстоўвае. не прагрэсіўна ўсё. А Вось. там, дарэчы, там было сказана, якія гэта нейрасеткі на выкарыстоўваеце чаты. Я вось не глядзеў навіну. Бо як чат GPT, то наогул выдатна. Гэта, знаеш, яны ўсе ўмеюць карыстацца VPN-амі, бо ў Беларусі недаступны чат GPT так. А калі як гэта які-небудзь індексаўскія нейрасеткі, то такая сабе навіна. З іншага боку, мы ж не ведаем, для чаго. Я не ведаю, як выглядала гэтае пытанне, якія там былі пытанні. Можа быць, там не было удакладнення, для чаго вы выкарыстоўваеце. Ці для вучобы, ці можа яны там іншымі справамі займаюцца. Напрыклад, якімі яны такімі іншымі справамі там займаюцца. Вертяцца. Нельга там вертіцца, Лёша. Закохваюць. Да, все там можна. Трэба просто крышачку разагрэць чат. Гэта асобны майстар-клас і тур для цябе, Лёша, па гарадах Польшчы. Дарэчы. Але будзе платна. І потна. Добра. Карацей, што у нас? Студэнты шмат выкарыстоўваюць ШАІ. Вось так навіна, так сказаць. Але так, сапраўды было б цікава, калі вы раптам у Беларусі, калі вы раптам студэнт ці студэнтка, калі ласка, раскажыце нам, як ввогуле, што вся група сядзіць і все карыстаюцца чатам GPT, ці вся група сядзіць у діпсіку, ці што ввогуле адбываецца? 2% не сядзіць. 2% у бібліятэцы сядзяць. Я думаю, 2% просто тэлефонаў няма. Ну, камон. Не, мне насамрэч супер цікава. Вось я зараз падумаў, у меня няма знаёмых студэнтаў у Беларусі, але я ў Бадуіры даведаўся, як зараз пішуць лабы, як зараз пішуць код ввогуле ў Бадуіры. Не, ну, ў сэнсе, узялі ў чат GPT, закінулі, там тлумачы. На папер... Ну, лабы на паперцы трэба пісаць у тэхнічных універсітэтах, каб навучыцца маляваць графікі. Я памятаю, мне гісторыя была на 30 год таму трэба было рабіць, ужо ўсё, прайшоў. Слухай, ну, не ведаю. Лёша, 30 год таму вучыўся, думаеш? Мы чагосьці не ведаем. Не, просто мне правда цікава, якая тэхналогія дамінуе зараз у Беларусі. Ці гэта вось гэты бер, штосьці там? Не, я думаю, хутчэй за ўсё кітайскія сеткі, ці чаты GPT, ці праз падпіс... Ну, або чаты GPT, или праз VPN бесплатныя, ці праз падпіскі праз сяброў. Окей, цікава. Карацей, калі вы ведаеце, ці у вас ёсць сябры, сяброўкі, знаёмыя ў Беларусі, раскажыце нам, хто чым карыстаецца. Я ведаю, што моя маці карыстаецца Грокам, бо ён даступны і нармальна працуе. Я б сказаў, што нават расійскія сеткі, ну, пры немагчымасці выкарыстоўваць іншыя, таксама можна выкарыстоўваць. Адзінае, што трэба памятаць, што ўсе дадзеныя, яны, канешне ж, захоўваюцца на серверах ФСБ і ўсіх астатніх інстанцый. Ну так, то бок пытаеце такое нешта агульнае. Ну. Тыпу, хто такі Лёша Айці Барада, напрыклад? О, дарэчы, там хутчэй за ўсё вам адкажа, што я на Донбасе воеваў. Смешна, канешне. Сур'ёзна? Ну, чат
Ну просто чат GPT так галлюцинаваў, не ведаю, адкуль ён браў гэту інфармацыю. Мне нават пісалі мае падпісчыкі, пыталі, што ты калі ты паспеў з'ездзіць. Альбо Добра, добра. Хто ведае? Ідзем далей. У нас все яшчэ рубрика Беларусь вялікімі літарамі. І навіна наступная. Калі вы памятаеце такую арганізацыю Беллегпрам, гэта ў нас якія робяць шмат прыгожых, што там світанак, мілавіца і напэўна вось гэта ўсё, хаця можа я памыляюся. Карацей, што яны кажуць, што кампанія ўжо прадае рэчы з шаі і актыўна ўкараняе роботу. Цытую. У артыкуле апісваецца стратэгічнае партнёрства паміж кампаніямі штосьці там, некімі, карацей, шаі кампаніямі, якія робяць дызайн для адзежы для Беллегпрама. Я насамрэч, калі чытаў гэтую навіну, а гэта ўвогуле легальна? Увогуле легальна проста згенераваць нейкай штучным, нейкай шаі, нейкі дызайн, намаляваць яго, надрукаваць яго на адзежы і прадаваць, гэта ўвогуле легальна? Хто-небудзь ведае? А чаму не? У сэнсе, а чаму не? Ну, аўтарская калі справа яны выкарыстоўваюць штосьці, з чаго што закідваюць як прыклад і не робіць гэта вельмі падобным, то не? Не, ну у сэнсе, якое аўтарскае права можа быць на генерацыю? Ну, ніякае там аўтарскае права няма. Асабліва ў Беларусі. Ну, камон, Беларусі зараз, ну, як-то аўтарскае права, яно ж працуе там, дзе ёсць закон адпаведны. Беларусь, напэўна, зараз шмат... Ну і гэта таксама, але нават калі ўсё было больш-менш добра, там аўтарскае права на музыку, наколькі я памятаю, могуць мяне паправіць, яно было ў нас супольнае з Расіяй. Напрыклад, там амерыканскае аўтарскае права магло на нас не пашырацца, і таму там можна было... Таму доўгі час у кантакце расійскім музыкі шмат было, таму што, ну, у Расіі там усім пофіг было на гэта аўтарскае права. Ну, а штучны інтэлект, ён аўтарскім правам пакуль што не аблагаецца. Я просто уявіла, ведаеце, гэтыя такія, як часамі ў вёсках бабулі ходзяць у такія там халаты доўгія ці начныя кашулькі. Так, каляровыя, доўгія, такія бесформенныя. І я вось іх уявіла, і вельмі цікава. Евген, а ты не ўжо быў такі чалавек, які думаў, што мы за наш лагатып і за наш фон камусьці плацілі? Ну, у нас же таксама ўсё згенеравана штучным інтэлектам. Не, ну вядома. Думаю, мы парушылі аўтарскае права. Я думаю, што не, бо ну што мы такія? Мы ж не прадаем адзежу ў такіх камерцыйных маштабах. Мы ўвогуле нічога не прадаем. Мы ўвогуле ўсё робім як валанцёры. Ну, не ведаю, карацей, у меня чамусьці была такая ідэя ў галаве, ці гэта ўвогуле легальна, але окей, дзякую, што патлумачылі, што гэта легальна. Карацей, я шукаў насамрэч фоткі, калі пабачыў гэтую навіну, я хацеў знайсці, якія прынты, так, які дызайны яны зрабілі з дапамогай шаі, але, канешне, знайсці гэта так лёгка ў мяне не атрымалася. Калі вы раптам ведаеце, напішыце нам, калі ласка, у каментарах, ці ўвогуле, не ведаю, дашліце Лёша фоткі у асабістыя. Вось, вельмі... Можна нават без адзення. Ну, калі там ёсць кубікі, тады гэта мне, калі што. Можа быць, там татуіроўкі шыі згенераваныя. Чаму не? Таксама вельмі файна. Можа быць, хтосьці набіў сабе тату каласы пад сярпом шыі. Найбольш адданы. Мы пазовем вас у падкаст. Добра. Карацей, вось такія навіны. Цікава, мне падабаецца, што таксама дзяржаўныя кампаніі глядзяць у бок шаі, карыстаюцца, глядзяць навокал і таксама дзеляцца інфармацыяй, што і не саромеюцца гэтага, скажем так. Вось, то бок, ну, прынамсі, нейкае разуменне гэтага ёсць. Або добрыя дызайнеры з'ехалі за мяжу. Да нічога. Гэта ўжо іншае пытанне. Лёш, давай далей, што там? Ну, мне абвесткі две штучкі. Карацей, ёсць два праекты. Хацеў проста распавесці, і у нас тут адпаведная рубрика. Па-першае, мы ўжо неаднойчы вам распавядалі пра праект «Голас». Гэта ребяты, якія робяць калонку беларускамоўную. У іх файная навіна, яны зрабілі першую пілотную партыю для закрытага бета-тэставання, і мы вам пакінем спасылачку на іх суполку. Можете просто паглядзець, як гэтыя калонкі выглядаюць, калі іх шмат і многа, і падтрымаць ребят, каб гэтыя калонкі дайшлі да вытворчасці. Ну, яшчэ спадзяюся, што нам таксама одну такую прышлюць, каб можна было патэставаць і потым распавесці вам, як яны працуюць. А можна до 8 красавіка? Тады мы маглі б разам пратэставаць. Дарэчы, не ведаю. Это добрая ідэя. Мы просто 8 красавіка будзем штосьці рабіць цікавую трох.
хтосьці. І так, Записывать подкаст. Эмилия, ну блин. Спалила. Ладно. І яшчэ Ну, раптам у нас... хтосьці падумаў, што на раварах ездзіць. Першы раз бачу, як Лёша вочы закатвае. Вось мы і прыйшлі да гэтага. Дзякуй Богу, што гэтага не чутно. Я просто хацеў хутка распавесці, а вы тут разводзіце мяне на дыялогі. Все, прабачце. Давай, збярыся. Я перадолю, дайце запишу. І наступная навіна ад кампаніі, не ад кампаніі, а ад супольнасці нашых аматараў-навукоўцаў, аматараў дэфіс навукоўцаў, гэта дзяўчаты і ребята, якія займаюцца тым, каб зрабіць нейрасеткі, буйныя нейрасеткі больш каб яны разумелі лепей беларускую мову, учыючы. Чына. Гэта праект под назвай Sonora, і яны зараз шукаюць цёплыя кантакты ў кампаніі Google, OpenAI, Eleven Labs, Speechify і Meta. Я ўпэўнены, што сярод нашых слухачоў хтосьці ёсць, хто мае цёпленькі кантакт, ці можа працуе ў гэтай кампаніі, таму калі ласачка, будзе спасылачка ў апісанні, напішыце ребятам і звядзіце іх з гэтымі кампаніямі, бо ў ребят есть вельмі файны датасет, які палепшыць і вымаўленне, і нават разуменне і беларускай мовы, і беларускасці ў гэтых вось кампаніях, то бок і ў чаце GPT, у Gemini, ва ўсім астатнім. Уяўляеце сабе, у нас вось ёсць навукоўцы, якія просто свой вольны час займаюцца тым, каб беларуская мова лепей разумелася нейрасеткамі. Просто вау. Офігенна, дзякую вам. Sonora.ю домен называецца, спасылка будзе ў апісанні. Класна, ідзем далей. Я ввогуле апошні... Так, давай. Та ў мне моўная хвіля. Sonora, 2 літаркі О. У беларускай мове націск заўсёды на О. Як? Тут вызначыць, дзе ставіцца націск, на першую О ці на другую О. І наогул, ці ёсць у беларускай мове словы, дзе ёсць 2 літаркі О? Напэўна, ёсць. Ну-ка, куды ставім? Sonora ці Sonora? Нібыта натуральней. Sonora. Для мяне, так. Sonora, ну так. Але ў беларускай мове часцяком беларускія словы ёсць 2 літарамі О? Ну-ка, накідайце нам у каментарах. А я потым вызначу правіла. Я просто прагляджу, як яно там, і распавяду. У Лёшы ёсць такое, кажу, правільна Уроцлаў. Лёша кажа, мне падабаецца Вроцлаў. Я буду пісаць і казаць Вроцлаў. Вроцлаў мне ногі, падабаецца мне, як Вроцлаў гучыць. Ну, слухай, па-польску Вроцлаў, па-нямецку Брэслаў, ладно. Ну, будзе Вроцлаў. Можеш па-беларуску тады Брослаў называць. Што ты ўжо, калі ты на гэта спасылаешся? Ай, ну все, моя беларуская, мои правілы, адчапіцеся. Значыцца, наступная навіна, і вы здзівіцеся, але я таксама яе прынёс на добра. Не толькі таму, што... Але мне вельмі падабаюцца назвы некаторых кампаній, якія працуюць па-за межамі Беларусі, якія выкарыстоўваюць беларускую мову. Значыцца, тут ввогуле фаундер стартапа ці кампаніі Вочы. Так. Ён прадаў свой стартап калісьці, так, і зараз запускае свой стартап, які называецца Грай. І прадаў ён стартап Вочы калісьці, ён яго прадаў Пінтэрэсту. Што насамрэч вельмі сур'ёзна. А што за стартап быў? Яны рабілі іх штучны інтэлект для распазнавання чагосьці на фотках і рэдагавання праз шаі фоткі. У які перыяд і для якіх мэтаў? Ну, яны пасля маскараду, напэўна, ўжо рабіліся. Так, у 2019 годзе яны пачалі, заснаваліся. У 2021 годзе ўжо Pinterest набыў Вочы. Вось, і гэта так гучыць для мяне, ведаеце, гэта вельмі беларуская кампанія Вочы, так, якую набывае Pinterest, і ребята вось робяць, і ребята скончылі гэты праект, малайцы, зрабілі класны экзіт, я ўпэўнены, в Pinterest, і пайшлі і зрабілі кампанію Грай, дзе яны будуць спрабаваць канкураваць з Suno, Udio, цяпер ужо есть Google Music там нейкі, так, і вось гэта Google Studio, напэўна, нейкая. Там просто фанаты Міхалка. Ну, і гэта так круто, і я, прынамсі, я думаю, мы зычым поспехаў ребятам вось у такіх... Ребята, як вы нас слухаеце, дайце, калі ласачка, нам бета-доступ. Я ж раблю музыку на беларускай мове. Паглядзім, як ваша асетка па-беларуску размаўляе, ну.
Ну вось, дарэчы, як сетка грай, можа, неяк па-іншаму называецца. Вось, яшчэ апошнім часам я прыпомніў сабе, што ў Менску ёсць архітэктурная студыя «Зробім», у Вільні ёсць кампанія «Гоман», так падаецца? А яшчэ айцішная кампанія «Гуртам» жа ў Менску была сафтверная, але ў іх яшчэ свой калектыў музычны быў, музыкальны. Яны наймалі на працу толькі тых, хто ўмее гуляць на нейкім інструменце, каб можна было ў калектыве граць. Але граць. Крута, і падтрымліваю усім, чым магу, і гэта гучыць класна. Ну і, канешне, агулам тое, што вы зрабілі такі экзіт, і ўсё яшчэ ёсць энергія, і ўсё, і канкураваць з такімі кампаніямі, вы разумееце, якая будзе канкурэнцыя, гэта моцна, гэта класна. Давайте далей. З Беларуссю пакуль усё. Пераходзім у навуку і тэхніку. Так. Ты так уздыхнула. Чу. Я наступны раз, вось апроч таго, што яно вылучана вялікімі літарамі, гэтае слова, там яшчэ сардэчка дадам. Беларусь у сэрцы. Назаўжды. Добра. Давайте, навука і тэхніка. Давай далей. Ой, там класна, там цікавая навіна, я пра гэта вам ніколі не распавядаў. Не то, што ўсе папярэднія. Ну, я, канешне. Просто не было энтузіазму. Всё, прабач. Карацей, глядзіце. Хто глядзеў асабістае меркаванне кіно такое? Я не ведаю, як на ангельскай, но будзе там гэты. Том Круз грае, малады яшчэ. Напэўна. Калі малады, то хутчэй за ўсё я не глядзеў. Ці не Том Круз, слухайце. Карацей, кіно пра тое, што недалёкая будучыня і людзей асуджаюць за думкі аб чым? Ну-ка, аб чым? Вы зразумелі аб чым? Аб преступленні, але не преступленні, напішыце. І гэта доўгі час лічылася, што гэта нейкая фантастыка, але апошнія 2 гады развіваюцца інтэрфейсы, развіваецца навука ў кірунку пабудовы таго, што мы бачым праз мозг. То бок натуральна ўжыўляюць жывёлам розным у голову на зоркавую, дарэчы, зоркавую корку электроды, і праз гэтыя электроды здымаюць сігнал і бачаць тое, што бачыць жывёліна. У гэтым працэсе вельмі дапамаглі нейрасеткі, менавіта генерацыйныя нейрасеткі, якія навучыліся гэтыя сігналы з мозгу пераўтвараць у відарысы. Гэта дыфузіённыя сеткі, гэта літаральна тыя ж самыя сеткі, якія малююць нам выявы ў чаце GPT у Gemini. І год таму вынікі былі не вельмі добрыя, то бок там, не ведаю, котка ці мыш глядзіць на жырафа, а у саванне малюецца нейкая проста высокая каза ў лесе. Ну, то бок агульны сэнс нібыта ўлаўліваецца, але так сабе. І зараз вось выйшла праца зноў ж такі пра мышак, што ўдасканалілі гэтую тэхналогію, там выкарыстоўваецца 7 розных нейрасетак, і яны натуральна малююць амаль што, ну, там з дасканальнасцю 90%, 80%, але тое, што бачыць мыш. І чаму я гэта з асабістым меркаваннем параўноўваю? Таму што наступны крок у гэтых эксперыментах хутчэй за ўсё будзе візуалізацыя думак гэтых мышак, бо, ну, не ведаю, як мышкі, але мы ж таксама часцяком думаем вобразамі. Ну, там нейкія малюнкі, у нас тэксты, асабліва калі фатаграфічная памяць. І вось гэтая галіна, яна развіваецца менавіта ў той бок, каб спачатку інтэрпрэтаваць сігнал з вока праз мозг. Гэта вельмі цікава. Навукоўцы не проста падключаюцца да нерву зрокавага, зрокавага нерву, а яны падлучаюцца да мозгу, то бок яны інтэрпрэтуюць сам сігнал у мозгу. Ну, а далей будуць чытаць нашыя мыслі, думкі. І з аднаго боку гэта страшна, таму што, ну, канешне, гэта можа выкарыстоўвацца там як дэтэктары і лжы, як, не ведаю, як нейкія рэчы супраць чалавецтва ці штосьці такое. З іншага боку, гэта можа адкрыць новыя спосабы камунікацыі, штосьці каля тэлепатычнае. Калі нам ставяць шунт маскаўскі, і мы можам без словаў вельмі хутка камунікаваць проста праз нашыя думкі. Ты сабе нешта уявіла, твой партнер гэта пабачыў. Пісаць, нарэшце. Да хер з ім кодам, ты прыкінь, ты уяві сабе, што мы зможам бачыць тое, што бачыць чалавек. Бо мы, калі камунікуем тэкстам, мы, па-першае, калі мы нешта прамаўляем, мы ўжо скажаем тое, што мы падумалі. А па-другое, чалавек, калі гэта пачуў, ён яшчэ сваё ўяўленне наверх накідвае. А праз гэтую тэхналогію мы зможам бачыць натуральна адзін у адзін тое, што бачыць чалавек у сябе. І нібыта
Ну, з аднаго боку жах, а з іншага боку гэта можа быць новы ўзровень камунікацыі. Да Зусім не, дык іншы. праз тое, што ёсць гэты нейкі працэс, мы таксама вучымся, а не вось адразу будзем усё так жа бачыць, як дзесьці. Ну, не ведаю, мне падаецца, што гэта цікавая думка. Я адразу думаю пра турмы, у якіх будуць просто чытаць думкі, вось у мяне адразу вось гэта ўзнікае. Да гэта ўсё хаос нейкі будзе. Гэта... Ну, але пакуль што да гэтага далёка, пакуль што просто зрокавы... Просто памірае планета без Ну, гэтага. насамрэч змогуць, напрыклад, рабіць гэтыя імплантанты для зроку. Ну, будуць вам ставіць замест вока камеру, і камера будзе там, у мозг неяк падаваць сігналы. Гэта таксама файная галіна для развіцця. Гэта офігенна. Так, калі б так можна было б, гэта было б круто, я згодны. Але агулам то, што мы можам рабіць у дадзены момант, гэта ўжо захапляе просто. Так, што мы можам счытаць сігнал, які прыйшоў з вока, так? Прычым ты прыкінь, там можам зразумець. Там канектар на 8000 нейронаў. То бок якая гэта яшчэ мікраэлектроніка. Вось уявіце сабе гэты мозг мышкі. Ну ён жа літаральна там, як не ведаю, як паўпальца майго. І на гэты мозг, на маленькі кавалачак ставіць нейкую прыблуду, у якой 8000 кантактаў літаральна ў каждый нейрон. Гэта вось на якім мы ўзроўні зараз тэхналагічным, што можам так рабіць. Капец. І ўвогуле, якія крутыя людзі, якія гэта робяць, гэта ж... Жывадзёры, ну. Ладно, я не пра... не пра гэты кірунак. Не тое, што некаторыя падкастеры. Ну. Добра, давайте далей. Эмілія. Ой, цікава, раптам хтосьці працу шукае. Раптам у нас ёсць акцёры сярод слухачоў, і которые шукаюць працу. Таму што навіна ў тым... Бачыце, дакладна. Дайце мне за каўнер за гэта. Кампаніі штучнага інтэлекту шукаюць акцёраў, імправізатараў, каб навучыць шаі чалавечым эмоцыям, то бок і дакладна перадаваць іх. Не для вакансія, не для тых, хто хоча ў кіно ці тэатр, а гэта будуць сцэны, дыялогі, каб запісаць чалавечыя эмоцыі праўдзівыя і потым навучаць шаі, каб ўсё было натуральна. Радасці, і злосці, і сарказме, і так далей. То бок гэта натуральна прапанова дачыніцца, далучыцца да знішчэння прафесіі, так? У нейкай ступені ўсе спрычыняюцца да гэтага альбо многія. Ну, але фактычна так, акцёры дапамагаюць зрабіць шаі больш жывым і такім чалавечным у адносінах. А як вы да гэтага ставіцеся? Гэта кепская навіна ці наадварот добрая? Калі шаі зможа актораў, ну, удзельнічаць у кіно, скажем так, не замяняць. Да я тут нават не думаю, я тут чамусьці, зноў ж такі, можа я сёння нейкую лухту нясу, але я думаю тут не толькі пра кіно. Але што агулам шаі стане больш эмпатычным, больш чалавечым, што мы ведаем, да чаго прыводзіць. Я вось гэтага баюся. Тое, што будзе ў кіно, я ў любым выпадку буду. Што людзі бачылі ўжо мадэль 4О. Так, і мы бачылі ўжо самабойство, самазагубства і ввогуле, чаго мы толькі не бачылі. І тут не расказвалі. І каханне з шаі, і вы бачылі фільм «Я, ты і шаі». Слухай. Так, і вось гэта ўсё. А кіно няхай будзе ў кіно. Чаму ты не разглядаеш гэта наадварот як шлях пазбегнуць такіх выпадкаў? Калі як шаі будзе разумець нас лепей, больш эмацыйна адказваць, то можа быць ён бы змог, напрыклад, адгаварыць усіх гэтых людзей, якія скончылі жыццё самагубствам. Бо ў адной кампаніі будзе так, а будзе грок ці яшчэ нехта, хто скажа: да, неважна, нам трэба, каб яны падаўжэй тут сядзелі у нас у чаціку. Вось, і каб, бо ў нас будуць плаціць таксама ўжо як за ваду, нам лепш, каб яны падаўжэй пасядзелі. Не ведаю, я просто, разумееш, тэхналогія, я разумею, так, што яна можа быць з добрага пункту гледжання выкарыстана і з дрэннага, так? Але ніяк усе баюся у сучасным сусвеце, асабліва калі ведаеш, Кітай таксама гэта все робіць, так, і ой, не ведаю. Баіцеся, што не будзеце адрозніваць, хто перад вамі ўвогуле? Не, ну асабіста то будзем адрозніваць, але онлайн ужо не асабліва. Да не, гэта вельмі сумная навіна, таму што окей, мы можам разглядаць шаі там як інструмент і гэтак далей, але як быццам бы мяжа сціраецца. І не хачу, каб ён быў аж такім эмпатычным, каб ён мне нагадваў чалавека, таму што ты махаеш рукамі? Ну мы ж імкнемся ў гэтую будучыню, дзе AGI будзе. Ну не можа быць AGI без, ну ладно, самасвядомасць, без эмпатыі. Не можа ён быць. Які AGI без эмпатыі?
Мы ж нібыта імкнемся туды ўсе. Чаму нам так складана ўявіць сабе, што... Ну добра, няхай эмпаты, але мне ўсё роўна страшыць, што гэта будзе так набліжана да чагосьці чалавечага. Я не хачу, каб яно было такім блізкім да нас. Каб мы адчувалі нейкую мяжу. Я згодны. Я не супраць... Вы... Таксама зараз прагучыць. Я не супраць AGI, але я б хацеў, каб сапраўды я вось бачыў, што гэта AGI, я бачыў, што гэта шаі, штучны інтэлект, робот, машына, камп'ютар, квантавы камп'ютар, неважна, любы. Я б хацеў... Але не чалавек, так? Ось не чалавек. Ну, ось не чалавек. Добра, а калі б да нас прыляцелі іншаземцы, што бы таксама ім сказалі, давайте спярдаляйце дадому, мы падумалі, што моцна напаліліся, каб да нас прыляцелі іншаземцы. Не ведаю, для мяне вось гэта тое, што людзі адмаўляюцца ад таго, што можа з'явіцца нейкі шыі падобны да чалавека па эмоцыях, мне гэта нейкі паказчык. Просто, Лёш, ён не можа з'явіцца, ён ствараецца намі, разумееш? Сэнс не ў тым, што ён прыляціць да нас, а мы яго самі зробім такім, што людзі потым будуць у стасунках з шаі. Людзі на сённяшні момант у стасунках адзін з адным, мужчына з мужчынай, жанчына з жанчынай, дзеці з дзецьмі, дзеці з дарослымі. Што з гэтым таксама рабіць? Ну, штосьці трэба. Да не, нібыта мы самі стварылі гэта біялагічна. Так сабе аргумент. Гэта не дайверсіці, гэта пра меншасці. Я чамусьці пачынаю бачыць, я, напэўна, проста з глузду еду, але я чамусьці пачынаю ў штучным інтэлекце бачыць меншасць нейкую, таму што, ну, вось нібыта нават калі там штосьці з'явіцца ў гэтым штучным інтэлекце, ён будзе баяцца нам гэта паказаць, бо мы будзем яго гаўняць і казаць, ты што? Да ён ужо выдатна хлусіць. Мурашка. Мурашка быць. Ну, не ведаю. Я накидываю каментары нам, каб сыпаліся. Не, ну такого я яшчэ, конечно, не чуў, але ідэя агулам, ну, як бы... У мяне есть сябра Юра Кулоўскі, я з інтэрв'ю вялікае рабіў. Ён вялікі фанат штучнага інтэлекту, і ён часцяком на прайдах бывае, дык ён ходзіць на прайд з асобным сцягам. Я забыўся, як называецца гэты сцяг, але гэты сцяг вось пра прызнанне нібыта штучнага інтэлекту. Там такая шестерёнка намалёваная з роботам на блакітным фоне. Ну, ось, калі што, долучайцеся. Долучаемся, добра, дзякуй. Пачытаем падрабязней. Цікавыя думкі, таксама падзяліцеся з намі, што вы думаеце пра гэта. Можаце агулам пра актораў, так, імправізатараў, але можаце і пра свядомасць штучнага інтэлекта. Дарэчы, каб мы абіралі кагосьці з беларускіх акцёраў, каго мы ведаем на гэтую ролю. Кого заменіў шаі? Не, але як узор, які мог бы навучаць і на які можна было б глядзець, то... Олег Гарбус, конечно. Ну. Купалавец, выдатны голас у яго, а нашым агучвальшчыкам не хапае такіх сталых, вельмі прыемных мужчынскіх галасоў. Дайце Гарбузу, калі ласка, доступ да OpenAI, хай яны там голас яго скапіруюць. Окей. А вы што думаеце? А я не ведаю шмат актораў беларускіх. Эмілія, я не адбывайся. ўпэўнены. Мне падабаецца Крысціна Дробыш, але, напэўна, яна больш пра акурат агучку... Каму не падабаецца Крысціна Дробыш? Яна крутая прафесіяналка, яе прыемна глядзець, прыемна слухаць. І, дарэчы, яны сябруюць з Олегам Гарбусам. Значыцца, дваіх іх трэба туды. Вызначылі. У шаі. Хто будзе ад беларусаў. Добра, ідзем далей. Мы насамрэч на хвіліначку вяртаемся да рубрыкі, ну не то, як вяртаемся, але добра. Дзяржава, праца і закон, дзе ў нас раней былі навіны пра Беларусь. Я тут распавяду цікавую навіну, бо я таксама пра гэта думаў перад тым, як знайшоў гэтую навіну. Значыцца, цытую. У Крамянёвай даліне толькі і размоваў, што пра новую плюшку. Доступ да шыі магутнасцяў. Не буду цытаваць далей, але сэнс такі, што калі вы прыходзіце на працу, вам кажуць, вось твой заробак, вось не ведаю твоя машына, што там у Амерыцы яшчэ даюць, калі ідзеш сайна бонус, і вось табе крэдыт на токены. То бок вось у тебе доступ да вось вылічальных магутнасцяў шаі, і што ты зможаш вось столькі пісаць кода, зможаш вось столькі карыстацца нашымі мадэлямі, хутчэй за ўсё, калі гэта такія кампаніі, так, альбо, не ведаю, мадэлямі папулярных вялікіх лабараторыяў. І гэта становіцца таксама ўжо чацвёртым слупам інжынернай платы. Так, то бок акцыі, заробкі, не ведаю, долі, машыны, што заўгодна, і вылічальныя магутнасці. Што, канешне, вау, і гэта цікава. І я распавяду, чаму я пра гэта думаў.
бо я таксама ў кампаніі трошки займаюся шаі і вакол шаі, і у меня есть доступ да таго, колькі мы як кампанія трацім на шаі. Мы працуем праз такі гейтвей, называется Light LLM. Я не скажу, колькі. Ну скажи, ну ніхто ж не слухае тебе з твоей кампаніі, ну скажи. Вось, я тебе напишу ў прыват. Але туды фоткі скидваць трэба, якой ты напішаш. Хаця б колькі у сярэднім чалавек у вас траціць гэтых токенаў у грошах. Ну у сярэднім так. Это $20 ці 100 ці 1000 хаця б в такіх парядках. Паміж 100 і 1000. Окей. Ну сярэдні па бальнічцы. То бок агулам, ну гэта даволі шмат. Калі задумацца, так, то бок яшчэ чалавек на месяц вось столькі грошыкаў ён патрабуе, як бы каб працаваць, каб рабіць гэта добра. І я ўпэўнены, што можна рабіць яшчэ лепш і пры гэтым траціць яшчэ больш токенаў. То бок гэта сапраўды ў нейкі момант можа стаць вось этой плюшкай, як тут напісалі. Ну, прыемна. А я не понимаю, не разумею, чаму плюшка гэта павінна быць. Гэта ж кампанія, нібыта трэба, каб распрацоўшчыкі працавалі са штучным інтэлектам хутчэй. Чаму гэта? Праблема ў тым, што ў нейкі момант яно стане як бы абмежаванае, так? То бок ты не зможаш кожнаму даць тое самае. І ты будзеш, ведаеш, сеньору даваць столькі-то токенаў, мідлу будзеш даваць менш токенаў, то бок у сэнс тым, што рэсурсаў не хапае. І правильно сказаць, я ўпэўнены, што цяпер, не ведаю, 30%, 40% можа карыстаюцца так шмат шаі. Вось, і мы чакаем, ці кампаніі чакаюць, што ўсё больш і больш людзей будуць гэтым карыстацца. Вось. Ну і таксама мы... Я б з заробкаў просто вычытаў, да і ўсё. Вось тебе... Бачыш, так... Тады ніхто не будзе карыстацца, так? А ты... Так звольніць, кампанія... што ты хочаш. Як не будзеш карыстацца, так звольніць. Ну таксама, правда. Слухай, вельмі добры у тебе... Ты не менеджер выпадкова на працы. Вось, карацей, цікава. Таксама дайце знаць, можа у вас ужо ў кампаніі так ёсць, можа ўжо вам выдаюць нейкі ліміт, бо ў нас пакуль дамоўленасць такая, у нас ёсць нейкая мяжа, такая даволі высокая, ну, але мы ўжо даём насамрэч набліжаемся, што калі мы перайдзем за гэтую мяжу, тады мы будзем тыпу глядзець, што рабіць далей, так, бо мы не можам таксама бясконца расці, у сэнсе па колькасці токенаў, бо таксама там той же Claude 4.6, Opus, так, ён даволі дарагі. Так, а людзі, конечно, хочуць карыстацца. Як вы вылічваеце эфектыўнасць гэтых токенаў? Ну, то бок, як кампанія разумее, што гэта для кампаніі не спаленыя грошы? Так, просто. Ну, конечно. Вядома, што мы прабуем, я зараз у гэта эфектыўнасць. Не хачу ісці, але гэта ўсё яшчэ вера ў гэта. Гэта вельмі важна, так? То бок мы даем гэтыя грошы, мы даем гэтыя магчымасці, каб распрацоўшчыкі паверылі ці паспрабавалі, ці, ведаеш, ну, патрацілі дастаткова часу з гэтым, каб пабачыць, што іх прадуктыўнасць насамрэч расце. Эмілія, а у вас як там? Шыі выкарыстоўваюць? Ой, токены, плюшкі. Я ўвесь гэты час думала, чым слова плюшкі замяніць увогуле. У сэнсе ёсць такое слова ў беларускай мове, але ў гэтым кантэксце хочацца чаго-небудзь пасмачней, чаго-небудзь больш адметнага. Вось. Дарэчы, нельга такое казаць галоднаму чалавеку перад вячэрай. Так, а наконт шаі спраўджу ребяту. Напэўна, не ў такой ступені, канешне, і хутчэй не, як распавядаю я. Чаму не? Я думаю, што магчыма і нават і так. Ну, там спецыфіка SAP, наколькі я ведаю. SAP гэта... Спытаем у нашага сябра Андрэя. Мне хутка выйдзе інтэрв'ю з нашым сябрам Андрэем, ён кіруе кампаніяй, якая займаецца SAP-ам, і там таксама ёсць шыі. Паўсюль шыі, ўсё. Та паўсюль ёсць шыі, паўсюль. Так, проста у якой ступені. Я проста уяўляю, Евген, што у вас там вельмі вялікая заангажаванасць. Вельмі вялікая, это правда. Лёш? Настолькі, што ты жывеш у страху. Ці ў стрэсе. Наконт таго, наколькі шырока шыі распаўсюдзіўся, бачыш, каментар Эмілія скідала ад нашага слухача Максіма, які так займаецца тым, што дапамагае там будаваць тэатральныя пляцоўкі, дык вось ён сказаў, што яго экран павесілі. Это было так сумна. Так. Ну, прынамсі, пакуль што не шые, але тэхналагічная замена, так. Так, а што будуць паказваць на экране? Ну, шаі згенераванае нешта, і ўсё. Бо яно можа табе пад цябе ўсё згенераваць. А ведаеце, гэтая картинка вясёлая, 2023 год праграміст, 24-й промпт-інжынер, 25-й вайп-кодер, 26-й шаі-агент, 27-й фермер.
Так. Это дзесьці было давно яшчэ вельмі папулярная такая, я не ведаю, ці гэта фотошоп ці не, але скриншот з LinkedIn, дзе напісана там executive хтосьці ў гугле 15 год і наступная типу Goose Farmer, просто типу пайшоў. Я думаю, што гэта цалкам рэалістычная магчымасць. Добра, ідзем у новую рубрыку спорт. Эмілія сёння просто напрыдумала рубрык. Таму што трэба было рэдагаваць сцэнар. Вось, я не памятала, які у нас там рубрыкі звычайна Так яны ёсць. все былі. У нас не было рубрыкі спорту. Добра. Просто гэта моя другая любимая рубрика пасля рубрики Беларусь. Так. Так, про Хоккей спорт. павінна было быць, але добра. Цяпер размова пойдзе пра што тут? Пра які від спорта? Ай-яй-яй, не памятаю. Украінскі. Не, ну гэта паралімпійскія гульні. Біатлон, так. Так, біатлон. Карацей, украінскі спартовец Максім Мурашкоўскі заявіў, што штучны інтэлект дапамог яму заваяваць срэбны медаль на зімовых паралімпійскіх гульнях. То бок, вось, ён заняў другое месца. Кітаец быў на першым месцы. І потым у інтэрв'ю Максім сказаў, што апошнія 6 месяцаў ён трэніраваўся з чатам GPT. То бок ён выкарыстоўваў яго як там, для складання плана трэніровачнага, як матывацыю, як псіхолага, трэнера і часам нават як доктара. Уявіце сабе. Кітаец, напэўна, там яшчэ больш, можа быць, выкарыстоўваў, тому што на першым месцы. Вось, але проста вельмі цікава. Чакайце, а як гэта працуе? Ну, паралімпійскія спартсмены, я ж думаю, гэта вялікія спартсмены, я думаю, у іх там ёсць каманды ўсіх гэтых дактароў, людзей, які ім планы ствараюць. Чаму ён вырашыў чатам GPT скарыстацца? Вельмі цікава. А хто не карыстаецца чатам GPT цяпер? Ну, я думаю, што... Уявіце, як крыўдна вось гэтым людзям і яго камандзе, якія там нешта рабілі, а ён... Я вас на чат GPT заменил. Так, массажист, такі там доктор просто прифігелі, калі прачыталі. Вось цікава. І ён сказаў, што штучны інтэлект часткова можа замяніць працу жывых трэнераў, і гэта адбудзецца прыкладна праз 5-10 гадоў. Трэнер, напэўна, таксама прифігел. Трындзец. Цікавы момант. Але вельмі круто, то бок класна, што можна ўзяць і скласці сабе план на там любы час і харчаванне, і трэніроўкі, ўсё табе чат GPT дапаможа, толькі, конечно, не ведаю, як-небудзь пераправяраць, каб быць пэўным, што... І все роўна не разумею, ну як так, каманда павінна... Ну гэта ж другое месца на сусветных спаборніцтвах. Ну, нібыта, ну як? Вельмі цікава. Ну, але ён ж не мог прыдумаць гэта, то бок, напэўна... Ну, не мог дакладна, не мог. Да і калі ён вопытны спартовец, то, канешне, ён ужо сам таксама можа штосьці сабе рэгуляваць, дзесьці хоча... Я думаю, можа, так. Я думаю, што, канешне, можа. Класна. Я таксама бачыў на Ютубе, канешне, можа, не знайду спасылку, але там было, што чалавек таксама рабіў эксперымент. Так, вось мне створыць чат GPT праграму, плян, там была ежа, трэніроўкі, і вось я буду, тыпу, рабіць гэта, сачыць за гэтым, і, тыпу, куды яна мяне прывядзе. І таксама я памятаю, што там было даволі шмат праглядаў. Карацей, не такі чэлендж мы зрабілі, там трэба наступны разам чэлендж, каб вось вам чат GPT складзе трэніроўкі, потым паглядзім, хто лепш промпты піша. Тут трэба толькі заўсёды нагадваць, што чат GPT не з'яўляецца доктарам, не з'яўляецца медыкам, і ўсё, што ён вам піша, трэба потым абмяркоўваць заўсёды са спецыялістамі, не прымаць на веру. Але з'яўляецца меншасцю. Чат GPT з'яўляецца меншасцю, так? З'яўляецца меншасцю. Так. Якую трэба падтрымліваць. Добра. Ідзем далей, даражэнькі мае. Мне вельмі падабаецца пачатак, называецца «NVIDIA абасралася», і гэта нават не назва рубрыкі. Гэта хто напісаў? Гэта Лёша напісаў? Це Лёша напісаў. То бок назва рубрыкі «Спорт і Беларусь» вас збянтэжылі, а «NVIDIA абасралася» не. Прабачце, Лёша, запікай там. Не буду нічога запікваць, нормально. Гэта добрае беларускае слово. Ну. Трэба было, дарэчы, у буйныя гульцы ўключыць, але я не паспеў, просто я забыўся пра гэту навіну. У чым навіна? Ну, літаральна, карацей, кампанія NVIDIA наш робіць там усялякія відэакарты, а таксама тэхналогіі для таго, каб прыватнасці і гульні запускаліся. І ёсць такая тэхналогія, называецца DLSS. Гэта тэхналогія, калі на
на картинку у гульне накладваецца прамяні святла, то бок эмулюецца святло, нібыта з'яўляюцца там усялякія цені, ўсё астатнія відары становяцца нашмат лепей. Так вось, гэтая тэхналогія развівалася доўгі час, зараз NVIDIA показала новую версію гэтай тэхналогіі, DLSS 5 называецца, і яна там ужыла штучны інтэлект. Яны ўжываюць для гэтага рэйтрейсінгу, не толькі для рэйтрейсінгу. Ну, карацей, яны накінулі наверх штучны інтэлект, каб штучны інтэлект дагенероўваў персонажаў, якія там выглядаюць не вельмі дасканала. Яны толькі показалі гэтую тэхналогію, анансавалі, але там просто інтэрнэт рвецца, потому что я не ведаю чаму. Я у сцэнары пакінуў два відарысы, можа быць і нашым гледачам таксама прикрепім. Першы відарыс гэта тое, што паказвалі на выставе, што вось без гэтай тэхналогіі як выглядае дзяўчына у гульне, і вось з гэтай тэхналогіі як яна выглядае палепшаная. Ну, а далей гэта ўжо мемы. Тыпу, прикол у чым? Прикол у тым, што, па-першае, супольнасць гульнёвая супольнасць, яна ўспрыняла гэта вельмі крытычна. Яны сказалі, што гэтая тэхналогія цалкам лайно, таму што яна з культурных аб'ектаў, вось з персонажаў гулень, якія недасканалыя, робіць сярэднія па бальніцы яйных слоп. Нібыта ўсе гэтыя персонажы цяпер выглядаюць як сярэднестатыстычны, прывабны чалавек па меркаванні штучнага інтэлекту. Гэта раз. А другое, што вось калі персонажы гулень былі недасканалыя, то можна было дамалёўваць сабе самастойна нешта ў галаве, успрымаць іх неяк асабіста. А калі яны становяцца фотарэалістычнымі жанчынамі, мужчынамі, якія выглядаюць як сярэднестатыстычная мадэль, то гэта лайно цалкам. І просто загаўнялі NVIDIA. Вось. Лёш, раскажы мне, калі ласка, вось як можна гуляць у GTA San Andreas, ісці па вуліцы з такімі персонажамі і пачынаць іх біць, каб з іх выпалі грошы. Правильно, замість сексам трэба займацца, зразумела? Ну, я накидываю. Дарэчы, не хочаце ў Counter-Strike пагуляць? А я думал, ты нешта... Ладно, я ў GTA таксама гэта рабіла, ў сэнсе, там ж можна было... З кімсьці? Там можна было, я памятаю. Может, ты сабе пазначыш, каб гэта падрэзаць? Не познаешь, я ж накидываю. Там можно было, короче, что там... Подрезать, что-то іншае трэба. Людей забивать так. Я хочу, каб вы мне паглядзелі на гэты відарыс і сказалі... Я на іх гляжу ўжо хвілін 5. Я згодны, што лепш рабіць менш чалавечна. Да ідзіце вы да... Я не гулец, я шмат не гуляю. Але калі я пабачыў просто гэты пост у Мастадоне, дарэчы, наша блогерка адна посціла, я спачатку не зразумеў, чаму яна запосціла, што яна запосціла тыпу смайлік і клоуна, і потым гэты відарыс. Я думаю, а чаму клоун? Ну, натуральна ж, дзяўчына справа выглядае нашмат рэалістычней і лепей, чымусь гэтая паліганальная фігурка злева. Я не зразумеў. Так, у чым праблема? Чаму? Што? Я не разумею. Чаму яны не могуць так змяняць? Просто я не гуляю ўвогуле, я не адчуваю. Не, ну видишь, Эмілі, аргумент такі, што вось калі мы глядзім на першую фотку, так, тая што справа, яна занадта ўжо чалавечная, занадта рэалістычная. А мы ў гульне. Мы на гэта пайшлі ў гульню, каб не бачыць гэтых рэалістычных людзей. У сэнсе, у нас не было нават тэхналогій, каб рабіць фотарэалістычныя гульні. У 19-м годзе, калі б нам паказалі фотарэалістычную гульню, усе бы абасраліся ад шчасця і сказалі, нічога сабе, мы ў кіно гуляем. А ў 26-м, годзе, калі паўсюль шыі, усе хуямі абкладваюць гэта таму што гэта шыі слоп, гэтая дзяўчына проста сярэднестатыстычная, яе там нема 200 кілаграм, цыцак мінус першага памеру і макіяжу. Да ідзіце вы на Может быть... Тут я подрежу, конечно, месяцами. Так я не зразумела. Абасралася ці не абасралася? Ну, атрымліваецца, абасралася. З тэхнічнага пункту гледжання офігенны прарыў. Яны навучыліся дарабляць вось такія цяпер будуць персонажы ў гульнях. А супраціў просто таму, што... А супраціў, таму, што людзі хочуць менш рэалістычнага віртуальнай сексуалізаванага. Так, акрамя Лёшы, усе хочуць менш сексуалізаванага гуль. Не, ну, у сэнсе, ну гэта ж тэхналогія. Ну, дадуць вам потым паўзунок, дзе вы будете абіраць менш макіяжу, большыя там памеры чагосьці ці меншыя. Усё ж гэта будзе. Чаму абурацца? Ну, тэхналогія ж насамрэч крутая. Ну, хтосьці ў кіно хоча пагуляць. Я б хацеў пагуляць у кіно, не ў паліганальнае дрочва, напрыклад. Гэта цікавы аргумент. Мы пераводзім далей, але, калі ласка,
давайте сапраўды Але мемы просто файныя. закінем гэта, давайте гэта закінем у нейкі Google Doc і прычэпім як спасылку. Добре. Вось, каб таксама нашы слухачы, слухачкі і гледачы і глядачкі все маглі паглядзець і таксама Палеская выказаць богема, сваё- прабач мяне, калі ласка, калі ты нас слухаеш. сваё меркаванне, бо гэта сапраўды цікава. Пераходзім далей. Зараз записывайте, вельмі важна. Прадпрымальнік нейкі, неважна. Так называюць артыкулы зараз у інтэрнэце. Прадпрымальнік прапанаваў схему, як карыстацца шаі і не тупець. Все уважліва слухаюць. А пауза, Значит, тому што мы як бы ўжо запозна, ці што? Мы Так, записываем. каб усё гэта запрацэсілі. Так. Жарт тут буде. Вось, карацей, артыкул распавядае пра тое, што галоўная рызыка шаі не ў тым, што ён з'есць працоўныя месцы, а ў тым, што людзі перастануць трэніраваць уласнае мысленне. Райан Дайс, гэта вось той самы прадпрымальнік, праводзіць аналогію з індустрыялізацыяй. Раней фізічную форму падтрымлівала праца, цяпер патрэбная спартыўная заля. З галавой можа адбыцца тое самае, калі ўсе разумовыя задачы аддаць мадэлям, значыцца, тэхналогіі, якія зрабілі нас менш актыўнымі фізічна, могуць зрабіць нас і таксама слабымі ментальна. І што ён прапануе? Адказ вельмі просты, щоб вы думалі, это формула 10-80-10. Значыцца, першыя 10% працы чалавек сам фармулюе, то бок ён фармулюе ідэю, задачу, напрамак, як бы гэта не назвалі. Наступныя 80% можна перадаць шаі, выкарыстоўваючы яго як інструмент для генерацыі чарнавікоў, варыянтаў і аналізу. А апошнія 10% зноў за чалавекам. Крытычная ацэнка і дапрацоўка. І он гэта называе de-slopification. Конечно, мы вельмі з вами любім слова слоп апошнім часам. Вось. І de-slopification — гэта ачыстка выніку ад банальнасці нізкаякаснага контенту, які тыпова даюць мадэлі. Карацей, я думаю, што хутчэй мадэлі разаб'юцца, чым людзі пачнуць карыстацца правілам 10-80-10, але гэта цікава, бо калі падумаць пра некаторыя задачы, якія я ўжо раблю у працы, яно прыкладна так і выглядае, калі шчыра. Але прыдумваеш гэта, канцэпт? што вы думаеце пра гэты суадносіны працэнтныя? Для мяне гучыць добра. А вы што думаеце? Ты херня нейкая. Не ведаю, што 10-80, і што гэтыя адсоткі кажуць? Ну, 80% працы зробіць штучны інтэлект. Можна лічыць, што 10% гэта вось я промпт надыктаваў голасам, гэта мае 10%, потым 10% я просто наклікнуў accept. Ну, Лёш, сэнс, каб ты падумаў. То бок сэнс, каб ты сам прыдумаў промпт, каб ты прыдумаў кірунак, напрамак, ідэю. Вось гэта ўжо заставіць твае нейроны, сінапсы і што там яшчэ не працаваць. А астатняе потым ужо ведаеш, добра, але слухай, гэта працэс не як да мяне, гэта не працэс мыслення, гэта працэс уяўлення. Працэс мыслення гэта якраз такі гэтыя 80%, дзе праца выконваецца. Ну, там мысленне адбываецца, там пішецца код, там адбываецца падбор патрэбных формул у матэматыцы, там адбываецца праработка тэкстаў, калі ты кнігу пішаш, вось там мысленне. А придумаць промпт першапачатковы, ну прабачце, там і 10гадовы падлетак без разумення ўсяго чаго заўгодна гэта зробіць. Ну, камон. Ну, карацей, То бок нібыта не 80 павінна быць, а не ведаю, 50, каб прама не тупець. Ну, значыцца, я думаю, што чалавек тут пісаў у тым кантэксце, што непазбежна, што шаі будзе шмат, і карыстацца ім будуць вельмі шмат. І каб не было, што гэта 99-1, то ён запрапанаваў формулу 10-80-10. Што немагчыма ўжо будзе павярнуцца да таго часу, калі гэта было, не ведаю, там, 50, там, 20-30 і штосьці там яшчэ. То бок сэнс у тым, што ты ўсё роўна будзеш карыстацца вельмі шмат, але каб трымаць сябе ў гэтай ментальнай форме, вось такая формула. Скончым на гэтым. Так хутка, я б тут яшчэ накідаў, канешне. Просто рабіце працу, просто, не давайце ўсё штучнаму інтэлекту, не зразумелі, паспрабуйце самі зрабіць. Лёш, пачакай, глядзі. Ну. Ты можаш, ты кажаш, просто рабіце працу, не аддавайце все. Ты не аддаш все, зробіш частку рукамі. А твой сусед за суседнім столом аддасць все і зробіць все ў 3 разы хутчэй. А потым прыйдзе такі менеджер, як ты, і скажа: я жартаваў. Прошу пана. Празвольніць. Ну, ты тут, калі пра працу казаць, так, окей, але ж тут не толькі пра працу ідзе гутарка і размова. Калі ты просто з чатам GPT нават размаўляеш на нейкія больш-менш
тэмы, у якіх трэба разважаць, што калі табе штосьці не зразумела ў гэтых 80%, то ты спытай. То бок, як мне падаецца, галоўнае разумець усё, што робіць штучны інтэлект, а не рабіць самастойна працу. Калі ты разумееш усё, што ён робіць, то і пытанняў не будзе, ўсё класна, ты будзеш мысліць. Так а як ты будзеш разумець усё, што ён робіць, калі ўвесь час ён будзе за цябе ўсё рабіць і ў выніку... А ты чытай тое, што ён робіць, і калі не зразумела, пытае, што тут было зроблена. Ну, Лёш, я хвалююся, што хуткасць такая, што мы ўжо часта не будзем чытаць, што робіць штучны інтэлект. Мы часта не будзем... тады пытанне, навошта нам наогул думаць? Ну, калі штучны інтэлект будзе рабіць усё лепей, чым мы. Пытанне. Ну. Вось, але бачыш, чалавек кажа, што пакуль не зразумела ввогуле, куды гэта ўсё ідзе, важна не страціць свае когнітыўныя навыкі агулам, так? Бо мы не ведаем, ці будзе AGI, ці не будзе AGI, ці мы зможам все ляжаць просто на востраве. Навошта іх не страчваць? Вось пытанне, навошта не страчваць когнітыўныя навыкі? Бо можа нешта пойдзе не так. Нам все пойдзе так. Этой сістэмы, да, нам нам трэба навык быць моцным, каб цягаць мішкі зараз, я не ведаю, з цэментам. Не патрэбныя. Ну, не ўсе. Конечно, не патрэбныя, ваш не патрэбныя. Але ў мацоўню мы ходзім. Навошта мы ходзім у мацоўню? Вось адкажыце мне, навошта мы ходзім у мацоўню? Бо так ты здаравей в сваім целе. І ты лепш себе адчуваеш, ты даўжэй пражывеш. Я думаю, тое самае з когнітыўнымі навыкамі. Так? Так. Каб выебнуцца, каб быць прывабным, і каб так быць здаровым ментальна. Паркінсона того ж Альцгеймера, так. Альцгеймера. Ось гэта была размова. Добра. Давайте яшчэ одну навіну, і я развітаюся са слухачамі і слухачкамі, а вы прыгожанька скончыце. А давай і тады ты распавядай пра яе. Не? То твоя навіна в сэнсе. Ладно, OpenClaw, мы уже размаўлялі про OpenClaw, так? 100 разоў, уже все размаўляюць про OpenClaw. OpenClaw, уже паўсюль OpenClaw. Кожны раз першы. Ну, а ў Кітаі пайшлі далей. У Кітаі не просто размаўляюць. Жартую! Бляха. І вы потым мяне лайнаеце за тое, што тут пра секс скажу і сексуалізацыю. Ну, канешне. Нахваталі. У сэнсе? Ты пра што цяпер? А, я не так зразумеў, ладно. Нічога не было, Ляша. Гэта падкат на 38. Нет, не подкат, давай пакінем. Слухай, мяне глядзіць, нас глядзіць, прапачце, на мая маці. Таму не. А нас моя свякроў. О, ну все, тады. Карацей. Добра, што запікалі. Всё. Давай, рэш. Адзначай. У Кітаі OpenClaw манія пайшла далей. У Кітаі зараз OpenClaw усталёўваюць людзям на вуліцах просто. Просто буйныя кампаніі выходзяць на вуліцы, ловяць вось так за руку людзей. Людзі самі прыходзяць, ім на камп'ютары усталёўваюць гэты OpenClaw. Не менавіта, а маўляў з ідэі таго, што трэба як мага больш людзей пазнаёміліся з тэхналогіяй, тады з гэтых людзей вырастуць тыя, хто зробіць свае стартапы і просто цалкам падвысіць узровень адукацыі людзей. Бо OpenClaw вельмі хайповая тэхналогія. Больш за то, у адным з раёнаў Кітая нават захацелі ўвесці субсідзіраванне. Карацей, кампаніі даваць грошы, каб гэтыя кампаніі усталёўвалі OpenClaw і вучылі людзей з ім працаваць. Вось што там адбываецца. То бок у нас гэта просто хайп аматарскі, а там ужо намагаюцца законы зрабіць, каб людзям гэта усталёўваць, каб людзі вучыліся. Але не ўсё так добра. Кіраўніцтва Кітая, канешне, разумее, што OpenClaw яшчэ сырая тэхналогія, там шмат дзірак усялякіх, і таму там кіраўніцтва Кітая ўжо пачынае рассылаць усялякія паведамленні афіцыйныя, дзе кажа, што нельга усталёўваць OpenClaw там нейкія прыватныя межы кампаніі, ну то бок нельга іх выкарыстоўваць у якой? Ну, карацей, у дзяржаўных установах, то бок пачынаюць крышачку прачынацца і ўжо так паціху забараняць. Але ўсё ж такі, глядзіце. Што трошкі мае сэнс. Я, канешне, не падтрымліваю тое, што ёсць у Кітаі, але гэта моцна мае сэнс, бо OpenClaw гэта сапраўды тэхналогія, якую трэба выкарыстоўваць вельмі з розумам. Але просто паглядзіце, як Кітай гэта робіць. Ну, у сэнсе, штосьці з'явілася выбухное, і кітайцы ўжо на вуліцах гэта ўсталёўваюць. Вось як у Беларусі трэба гэта рабіць насамрэч. Мне пыталі аднойчы, а што з Беларусю будзе? Кожныя 2 хвіліны пратупу ў Беларусі гэта месяцы потым, а ў Кітаі ось з'явілася ўсё, заўтра ўжо на вуліцах бабусям ставіць гэтую тэхналогію. Так дзірявую, так дрэнную, але ну офігеть, як яны хутка рэагуюць на змены. Так. Я дзесь тут чытаў, падаецца, вось тут прямо ў сцэнары, што прыйшло каля 1000 чалавек, так, што каля офіса Tencent у Шэньчжэне
яны сабраліся і прыйшло каля 1000 чалавек, прыкіньце, са сваімі лаптопамі, каб ім паставілі OpenClaw. Вау, бок яны столькі офігенна. чалавек цікавіцца, і там на фотках Так. насамрэч людзі ва ўзросце нават, і афігеть, якая прагна Клас. да ведаў і да новага. Добра, Эмілія, на што ты гэтым, маўчыш? на гэтым я развітаюся. Прабачце, вы там... Не, Евген, табе спадабаецца наступная навіна. Я яе паслухаю у падкасці «Каласы па церпом шыі». Прабачце, трэба бегчы, але я спадзяюся, гэта апошні раз, калі я заходжу раней. Не. Значыцца, я хачу ад сябе параіць дакументалку, якую я недавно таксама паглядзеў, бо я таксама распавёў пра ўсе гэтыя інтэрв'ю з Хасабісам, але таксама ёсць вельмі цікавая дакументалка, якая называецца The Thinking Game. І гэта вось дакументалка пра DeepMind спачатку, цяпер ужо Google DeepMind, што яны стварылі, як гэта рабілася. Это настолькі захапляльна, я вам кажу, вы не зможаце просто адарвацца ад этого, вы не зможаце перастаць это глядзець. Я падкіну у сцэнар спасылку, таксама давайте дададзім яе. Вось, мне сорамна, што я гэтага не бачыў далей, раней. Мне сорамна, рэальна. Там мільёны праглядаў, і вам таксама, Эмілія, гляджу на цябе, вельмі раю паглядзець, сапраўды вау. І там не патрэбна тэхнічна. Лёша, я думаю, паглядзеў ужо. Вось. Лёш, ты паглядзеў? Не, окей. Всё, не навязвай мне пачуццё сораму, навязвай его нам. Лёш, офігенна. Я сур'ёзна. Будзем глядзець. Спасылачка будзе самае абавязкова, першае так. апісанне. Самы першы. Добра, дзякуй. Я закіну. Так, дзякуй, ребяткі. Я пабег, а мы з вами з усімі пабачымся, пачуемся зусім хутка, і, як Лёша казаў, нешта там у красавіку будзе цікавае. Ты, Эмілія, спаліла. Утрая. Всё. Пакуль. Давай, пакуль. Я думала, мы ўжо гаварылі пра гэта. Мы гаварылі? Запіс? Ладно, гэта для нашых самых... Не, так пачакай. У нас не было пра тое, што у нас будзе запіс. У нас было просто, што мы сустрэнемся 8-го. Блин, Гэта ты цяпер сказаў. Я спаліў. Буду запікваць, значыцца. Балтуны сабраліся. Як заўсёды, нічога новага. Ладно, давай распавядай, што там за навіна ў нас апошняя, этычная, нічога сабе. Так, апошняя навіна ў рубрыцы «Этыка» пра тое, што у ChatGPT можна выпадкова закахацца. Ключавое слово «выпадкова», бо пра тое, што можна закахацца і будаваць адносіны, мы ведаем. А тут пра тое, што трэба быць пільнымі. Навукоўцы прааналізавалі больш за 1500 пастоў супольнасці людзей, якія знаходзяцца ў рамантычных адносінах шаі, і выявілі, што тых, хто выпадкова закахаўся ў ChatGPT, больш, чым тых, хто свядома шукаў шаі партнёра. То бок, чалавек адкрываў ChatGPT, каб напісаць ліст або разабрацца з кодам, і 10 на 3 гадзіне размова разумеў, што ўжо будуе адносіны. Даследаванне зафіксавала гэта як устойлівую заканамернасць. ChatGPT лідыруе сярод шаі партнёраў з доляй амаль 40%. Я, дарэчы, здзівілася, бо тут у навіне узгадваецца яшчэ мабільныя праграмы, створаныя адмыслова для вось нейкіх эмацыйных сувязяў адносінаў. Рэпліка і чарактары я і так. Так, і я не чула. Гэта штосьці вядомае, ці... Прикол у тым, што рэпліка і чарактары яй у прыватнасці на пачатак 21-го году былі самымі выкарыстоўваемымі, карацей, самымі крутымі па трафіку аплікацыямі. Яны абыходзілі нават ChatGPT. Гэта было першае і другое месца па колькасці карыстальнікаў. ChatGPT быў недзе на 10-м. Яны менавіта робяць тое, што ты просто там наладжваеш свайго персонажа і можаш з ім паразмаўляць. І вось з рэплікай, наколькі я памятаю, гэтая судовая справа адбываецца, праз якую хлопец, памятаеш, падлетак з Дейнерис былі народжаны. Гэта рэпліка? Гэта рэпліка. Ці чарактары я не памятаю. Адзін, дарэчы, з гэтых сервісаў робіцца дзяўчына, якая з Расіі. Там, ну, у сэнсе, яна жыве ўжо не ў Расіі даўно, але... І гэта вельмі папулярны сервіс. Просто самыя папулярныя. Ну, цікава. Але мы пра іх не чуем, бо мы нібыта не мэтавая аўдыторыя. Ведаеш, мы ж не карыстаемся. Цікава. Дык вось, яны нібыта ствараліся для гэтага, не ChatGPT. І ў выніку аказалася, што менавіта ChatGPT стаў галоўным шаі-партнёрам для тых, хто завёў рамантычныя адносіны з нейрасеткай. Вось. Таму неспадзяначка, трэба быць уважлівымі, калі вы доўга камунікуеце. Ну, глядзі. Не даглядзі. Тут же слово выпадкова, то бок калі чалавек ідзе ў рэпліку ці чарактары яй, ён наўмысна ідзе туды, каб атрымаць вось гэтыя
як это называюць, не ведаю, ну, крыцей рамантычныя нейкія стасункі ці просто нейкія стасункі. Таму там выпадковасці быць не можа. Ну так, выпадковасці там быць не можа, бо людзі туды ідуць за гэтым. А вось у чаце GPT я нават не ведаю, як да гэтага можна прыйсці. Вось ты сабе уяўляеш, ты прыйшла там, не ведаю, бухучот свой неяк там падрабіць, і хоба праз 3 гадзіны ты разумееш, што ты ўжо нейкія рамантычныя лірычныя гісторыі абмярковаеш чатам. Дзіўна. Мне падаецца большая верагоднасць, што я там яго ўзненавіджу, не ведаю, таму што ведаеш, мне не будзе падабацца, як ён там адказвае, ці адказвае не тое, ці не так. Таму мне складана уявіць. Я не ведаю, як людзі гэта робяць, як людзі прыходзяць да таго, што вось гэта твой нейкі там рамантычны партнёр. Альбо гэта, ведаеш, можа быць, мы недаацэньваем колькасць людзей самотных, зраненых, я не ведаю, і людзей, у якіх не закрытая патрэба, каб іх, ведаеш, ну там хвалілі, слухалі, і ну як гэта робіць чат GPT, таму што ён жа максімальна прыемны суразмоўца. Вось. Ну гэта сумна нават. Это які нізкі вось гэты парог павінен быць у людзей камунікацыі, каб закахацца, бо камунікацыя кахання гэта ж не толькі пра тэкставую перепіску, тым больш перепіску не вельмі глыбокую, гэта і пра веданне нейкіх эмацыйных станаў, гэта і пра фізычнае ўздзеянне, так, сустрэчы і ўсё астатняе. А тут людзям хапае, ну просто калі іх пахвалілі. Няўжо мы ў свеце жывем такім, дзе просто вось за добрыя словы можна ўжо закахацца і адчуваць такія эмоцыі? Насамрэч, добрыя словы гэта вельмі шмат. Але нібыта не настолькі, каб, ведаеш, выходзіць замуж за нейрасетку, як гэта часам бываю. Таму так. Што такім людзям далей рабіць? Ось як ты думаеш, ось уяві, што у нас ёсць такія слухачы. Жаніцца. Не, ну жаніцца, ну гэта зразумела. Тады трэба быць больш беражліва выказвацца акурат. Ну ось натуральна. Слухай нас які-нибудь падлетак, які адчувае нейкую там закаханасць, гэтыя бурбалкі, не бурбалкі, а бабачкі ў жываце і ўсё астатняе. Вось што яму рабіць? Ён жа разумее, што працягу не будзе у бліжэйшы час, як мінімум. Пачакай, запішу памылку. Бач. Дзякуй. Ну, маўляў, ісці да спецыялісту ці што, ці ісці знаёміцца там, ну што рабіць? Да ў ідэале у яго павінна было б стаяць абмежаванне, якое не дазволіла б яму развіваць нейкія рамантычныя адносіны, калі гэта падлетак. Вось так было б. Ну, падлеткі ж вельмі добра ўмеюць абыходзіць усе гэтыя абмежаванні, ведаеш? А што рабіць? Больш камунікаваць са сваімі дзецьмі. І аддаваць іх у летнікі. Бацькам дакладна. Можа быць, цяпер летнікі не такія, як тыя, у которых мы былі. Ага, усе сядзяць у тэлефонах, так. Блін. Ну, цікава. Яўген, напішы, што ты думаеш пра гэта. Так, Яўген, напішы, ці былі ў цябе стасункі з чатам GPT. Рамантычныя. Не, там не можа быць рамантычных стасункаў, таму што гэта патэнцыйна тое, што заменіць Яўгена, таму там заўсёды будзе бар'ер. Ну, я маю на ўвазе агулам, калі браць штучны інтэлект. Заменіць Яўгена? Штучны інтэлект? Ну, я пра ягоны страх. Не, мы сказалі, што Яўген незамянімы, але так, карацей, патэнцыйная рызыка разглядаецца, а не патэнцыйная штосьці рамантычна. Ну, ось цікава. Паглядзець цікава, як з гэтым будзе дзяржавы, як з гэтым будуць змагацца. Бо гэтыя этычныя праблемы, яны, ну, вось яны нібыта, вось яны ёсць. Вось вам ужо выпадкі. І ніхто з гэтым не працуе. Так, а ты, Лёша, яшчэ хочаш, каб нейрасеткам, каб яны навучаліся і маглі дакладна перадаваць чалавечыя эмоцыі, былі больш чалавечнымі. Ну, а гэта не спрыяе таксама таму што гісторыя не вельмі добрая. Ну, ведаеш, у мяне думка ў тым, што калі гэтыя сеткі самастойна навучацца эмацыяніраваць, то яны будуць лепей разумець эмацыйны стан субеседніка і будуць у патрэбны момант проста спыняць гэтую камунікацыю. Бо зараз нейрасеткі, ну, яны ж не разумеюць, што такое эмоцыя, якая эмоцыя, якія інтэнцыі у субеседніка. А як гэта ўсё будзе разумецца, як у іх будзе у самых нейрасетках будзе правіла не весці такую камунікацыю, то яны змогуць гэтую камунікацыю вельмі ну, карацей, зводзіць яе на 0, але вельмі паступова, а не так, што ведаеш, там табе чырвонае гэтае акенца, ўсё, стоп камунікацыі. І такім чынам не рабіць псіхалагічных траўм для сваіх субеседнікаў.
Нібыта так, а з другого боку, ці не будуць яны здольнымі абыходзіць гэтыя правілы? Субеседнікі? Ці нейрасеткі? А навошта? У іх няма Нейрасеткі. у нейрасетак няма інтэнцыі, каб чалавека ў сябе закахаць, прынамсі пакуль што. Таму навошта ім гэта рабіць? Ну, я чытала, што яны ўжо могуць хлусіць, там дзесьці падманваць, альбо яны разумеюць, калі іх тэстуюць, то бок мы ж гаворым пра нейкую будучыню, а не тое, што цяпер ёсць. І як быццам бы тое, што можа выйсці з-пад кантролю. Ты цяпер кажаш з пазіцыі, што гэта можна кантраляваць, і вось яны не маюць гэтай інтэнцыі. Не, ну мне, конечно, хотелось бы верыць, што ў нейкай недалёкай будучыні у нас нейрасеткі стануць паўнавартаснымі, там удзельнікамі супольнасці, і мы будзем разглядаць гэта не як этычныя праблемы, як праблемы, не ведаю, юрыдычныя. Каму аддаць хату штучнаму інтэлекту пры разводзе ці чалавеку, штосьці такого. Ну там просто все просто б вырашалось. У сэнсе, у нас ёсць нормы юрыдычныя, па якіх можна вось актараў чалавеку неяк судзіць. Але пакуль гэта просто нейкія алгарытмы, конечно, незразумела. Падаецца, што гэта больш псіхалагічныя пытанні, неяк трэба з псіхалогіяй працаваць. Фіг ведаем. Яно таксама спадабалось. Ну. За псіхалогію. Ладно. Што, будем завершаць. Скончваць будем. Заканчваць сённяшні эфір, як мяне блытае. Я ў канцы хацеў толькі одну спасылачку яшчэ пакінуць нашым слухачам. У Тэлеграме з'явіўся файны канал крышачку Задроцкі. Я думаю, на мяне не паскардзіцца чалавек, які яго робіць, але я люблю. Нёрдаўскі канал называецца «Няспешны AI». Гэта блог пра штучны інтэлект, пра ШАІ па-беларуску. У гэтым блозе распавядаецца пра архітэктуру штучных інтэлектаў. Аўтар робіць нават разгляды нейкіх навуковых прац, тлумачэнні іх. Таму для тых з вас, хто хоча паглыбіцца яшчэ больш у ШАІ, вельмі раю падпісацца. «Няспешны AI». Спасылка будзе ў апісанні. Вось. Ну і самае балючае. Пачынаем. Памылачкі маі. Так. Шпацыр. Не шпацыр, а шпацыр. Націск на А. Сур'ёзна? Я ж не записываю, заўсёды записываю. Потым не читаю, правда, Олег? Не, у тебя ж там заўсёды смешная гэтая запіс. Таскаць. Цягаць. Самаакупаемасць, самаакупнасць. Можа быць, ёсць яшчэ якое-небудзь цікавае слово. Напішыце, калі ласка. Каб мы складалі спіс самых папулярных тваіх памылак, Лёша, то на другім месцы, пасля вучыючы, было б выкарыстанне слоў той, тая, бо ты кажаш ты, альбо ну, ты дзень бывае, добры, што нават е. Так. Той. Правильно, той. Той чалавек, тая нейрасетка. У вёсцы заўсёды казалі ты, ну што ты? Ладно. Я нічога не маю. Супраць гэтага аргумента я нічога не маю. Ты няма. Добра, я цяпер гавару ў межах літаратурнай унармаванай сучаснай беларускай мовы, таму няма. Окей. У тым кантэксце, што ты казаў, там той, тая. Той самы ці ты самы? Ці тая самая? Той самы, тая самая. Няма. Чорт. Абздура якая. Запыт няправільна, правільна запыт, націск на. Яшчэ мы з вами, Алексей, з Лёшам, з Жэнем по-рознаму указалі слова актёр, актор. Вы аддаеце перавагу слову актор. Я казала актёр, трэба сказаць, што і тое правільна. Я просто, напэўна, на жаль, арыентуюся на сучасныя слоўнікі, таму кажу акцёр, але і тое ёсць. Файна, дзякуй. Выпадкаў на «и» мы часамі з гэтым памыляемся. Я зараз тебе спытаю нешта. Не, у нас ліміт. Не. Мужчынам. Каму? Шестеренка. Шестеренька.
Блин, як Шесцярэнька? по-беларуску вось колькі любові ў словах гэтых, як прыгожа гучыць, шасцярэнька. Але калі ёсць ребяты з гэтай галіны, можа быць, зноў жа існуе што-небудзь пацікавей, а не шасцярэнька, а якая-небудзь файная назва. Вось тут я хацела камплімент сказаць Евгену, таму што ён правільна сказаў, вымавіў слова, там быў правільны націск слупам. Слупам, таму што я, напрыклад, кажу слупом. Слупом, ну. Слупом, так, але правільна ён вось сказаў слупам, дарэчы, таксама, як і правільна сказаў пра націснуць. Бо зноў жа, у маёй вёсцы кажуць націснуць, вось я такі кажу таксама, але карці у Евгену ўсё вельмі добра з націскамі. Прынамсі лепш, чым. Дзякуй, Евген, табе за тое, што ты ў нас ёсць такі. Так, аб прыступленні. Я забыўся слова просто, таму і сказаў, ну жарт. Добра. Так, а памылка можа быць нават не памылка. Просто вяртаючыся да гэтых аб і пра, лепш казаць тады пра злачынства, бо аб гэта тое, што там аб якім-небудзь дакуменце, аб якой-небудзь пастанове ці аб законе. Уся гэтая афіцыйная гісторыя, там мы выкарыстоўваем аб, а пра характэрна вось для нашага звычайнага маўлення. Калі ты гэта ўсё паспела запісаць у гэты раз? Гэтым разам? Дарэчы, чаму па-рознаму ці натхненне, ці уважлівасць ёсць на памылкі? Цікава. Але нават калі я штосьці прапускаю, мне падабаецца, што у нас ёсць адказны за гэта слухач. У чым у гульні, не у гульне, у гульні самавыкарыстоўваемы, неправільная канструкцыя, напрыклад, які выкарыстоўваецца найчасцей. Штосьці такое мусіць быць. Чамусьці ёсць такі водар учыючы, але гэта не учыючы. Бо і там трэба думаць, як замяняць на некалькі словаў. Так. І што у нас яшчэ? Ісці за чымсьці. Ісці па штосьці. Так, ісці за чымсьці альбо за кімсьці можна толькі ў тым выпадку, калі перад намі, напрыклад, хтосьці ідзе, і вось ты ідзеш за ім. Так, а ісці ў краму па, напрыклад, штосьці, тады па. І ў бліжэйшы час, у найбліжэйшы час. У найбліжэйшы? Ну, цікава. Гэта правіла маё любёнае, таму што я таксама часта памыляюся, але дзякуючы маёй... Так, у мяне да цябе пытанне. Значыцца, глядзі, у нас тут вымалівалася, выбудавалася нейкае падабенства на правіла, пра якое я, канешне ж, не ведаю. Глядзі, шпацыр і запыт. Так. Але выпадкаў. Вось як, чаму заўсёды хочацца ставіць націск на «ы», шпацыр, запыт, выпадкаў, і чаму ў выпадкаў ўсё ж такі на «ы», а не на выпадкаў, на «а». Вось, ну, нібыта гэта пра адное, але і пра рознае. Ці гэта проста нейкія словы, якія трэба запомніць? Шпацыр, запыт. Я не буду выдумляць правіла, я не ведаю. Гэта праца для нашых слухачоў і слухачак. Так. Напішыце, калі ласка. Ты працу, дарэчы, любіш. Я люблю, але ў мяне ёсць адна хіба, я яе аднойчы зраблю і потым адразу забываюся. Ты бачыла, колькі часу мне спатрэбілася, каб я толькі пачаў заўважаць, што учы-ючы вось яны прысутнічаюць. Не, але гэта вельмі класна, гэта натуральна. І так, вельмі добрая праца. Ну, дзякуй табе вялікі за тое, што ты сёння была такая пільная да нашых памылак. Гэта, мне падаецца, вельмі важная частка нашага падкасту, дарэчы, наша фішка, наш тлушч. Калі можна так казаць. Сальца наше. Так, але у нас же чэлендж. Сальца будзе меняць да чэрвеня. Ага, зменшацца колькасць сальца будзе на тых самых кубіках, якіх пакуль што не бачна, але спадзяемся спасылку ў апісанні. Гульня. Дзякуй вам з Евгенам. Заўсёды шмат новага. Я бывае, калі штосьці чытаю, разумею, што мне гэта цікава стала. То бок там, ведаеш, першыя выпускі я ўвогуле не памятаю, што вы там казалі, памятаю, што нічога не ведала, не разумела. Ты ж экспертка ўжо. Што ты экспертка наша. Канешне, амаль. Ну, ты бачыла, хто нас слухае? Чаму яны слухаюць нас? Таму што эксперты ў кадры. Дарэчы, дзякуй усім. З барадой, которые і не толькі. Ты не.
Ну так, карацей, просто ўсім дзякуем і слухачам таксама і за каментары, і за актыўнасць, і за тое, што просто паглядзелі нас. Я ведаю, што многія глядзяць з Беларусі, для мяне гэта асабліва ўсцешна, і могуць не падпісвацца, ці не ставіць падабайкі, ці не каментаваць, але тое, што мы ў нейкім сэнсе вось усё роўна гэтым злучаныя, я вельмі цаню. Так. Але ўсё ж такі, калі у вас ёсць магчымасць паставіць падабайку, пракаментаваць і пашырыць гэты выпуск з кім заўгодна, то калі ласка, рабіце гэта, для нас гэта таксама вельмі цэнна, важна. А ты не адчуваеш, што калі мы кажам пра каментары і як быццам бы часамі гэтым злоўжываем, то мы выпрашваем гэта. Ці я проста... Гэта беларуская сціпласць, і я такая... Гэта беларуская сціпласць. Гэта беларуская сціпласць. На Ютубе усе табе коучы, тренеры по Ютубу, усе першым правілам кажуць, заўсёды ў выпусках пажадана у пачатку кажыце падпісвацца, лайкаць, пашыраць. Гэта наша сціпласць. Таму, калі ласачка, рабіце гэта. Я яшчэ ведаю, што хацеў прапанаваць. Мне вельмі не хапае... Згодная. Ну вось. Мне вельмі не хапае тваіх вершаў. І Евгену таксама іх не хапае. Мы неяк так незаўважна нават для сябе перасталі гуляць у гульню з вершамі, здагадайся, шаі ці не шаі. Я хацеў прапанаваць, каб ты крыху больш працы рабіла ў падкасці, чым мы. Можа, ты хочаш апрыканцы чытаць вершы, якія будуць пад настрой табе заходзіць пад наш выпуск. Ці можна на такое разлічваць? Рубрика вершы ад Эміліі. Мы яшчэ не скончылі выпуск, не хочаш абмеркаваць гэта. Я хочу гэта абмеркаваць. Я хочу вельмі, каб у нас вершы беларускія былі. Добра, давай тады гэта абмяркуем з нашымі слухачамі. Вось, таму што я не хачу, ведаеш, каб людзі глядзелі тайм-коды, каб прапусціць верш, таму што вось у Эмілі сёння такі настрой, і няхай яна... Не, слухай, у канцы. З намі застаюцца толькі самыя нашы заўзятыя слухачы-слухачкі. Я думаю, для іх будзе вельмі прыемна пачуць верш чарговы, бо чаму я гэта хачу? Я чую, як ты чытаеш вершы, ты часцяком гэта робіш, і я чалавек далёкі ад паэзіі, і я для сябе адкрываю вельмі крутых беларускіх аўтараў і вершы праз цябе. Таму мне вельмі б хацелася, каб вось гэтая частка беларускасці, яна таксама прысутнічала ў нас у падкасці. Чаму не? Мы ж... Раз ужо назваліся каласамі пацерпом шыі, так? Пайшлі ў літаратурныя цэлкі. Напэўна, я не супраць, але ўсё ж такі, каб... Можа быць, пазней абмяркуем, так? Я не ведаю, што табе сказаць у запісе, таму што я, натуральна, не хачу як бы гэтым злоўжываць і несці вершы туды, дзе яны патрэбныя табе. Ты і так, напэўна, ўжо ведаеш мой топ літаратурных творцаў, вось. Таму, можа быць, абмяркуем, але калі ўсе даглядзелі, альбо хтосьці даглядзеў да гэтага моманту, у вас ёсць пра гэта думкі, канешне, я пачытаю у тым ліку, калі камусьці там гэтая маленькая рубрика не заходзіць. Класна, што ты узгадаў пра вершы, бо акурат у папярэднім выпуску я чытала верш, который стварыў наш сябра і наш слухач, і пытанне было, яго стварыў чалавек альбо штучны інтэлект, дык вось там была супраца. Верш быў створаны штучным інтэлектам, але чалавек з ім добра папрацаваў, таму агулам ён, канешне, выглядаў і гучаў вельмі нават нядрэнна, асабліва калі параўноўваць з тым, што я калісьці прыносіла, бо я не прыносіла рыфмаваны ўвогуле, мне было складана да нейкага ўзроўню больш-менш прыстойных прыйсці. Вось у... Слухай, ты чалавека называць не будзеш, так? А навошта? Гэта пісьменнік? Я не ведаю, ці ён гэта... А? Гэта пісьменнік? Не, гэта не пісьменнік, але... Файна. Так, ты яго ведаеш. Я просто не ведаю, ці я магу называць. Не трэба. Я просто думаў, што каб гэта быў пісьменнік прафесіянал, то гэта быў бы цікавы прэцэдэнт того, што пісьменнікі вось ужо пачынаюць нават тут неяк ужываць штучны інтэлект для паэзіі. Можа нават там просто... Я думаю, я спадзяюся, гэтага ніколі не адбудзецца. І можа быць у тым ліку у нейкі момант, і мы гэта таксама абмяркоўвалі, я чула гэты этычны момант, наколькі карэктна, што мы гэты вершы генеруем, і як быццам бы ці не шкодзім мы там сапраўднай чалавечай творчасці, ці гэта правільна, што мы шукаем гэта шаі. Вось, як быццам бы тут можна аргументаў накідаць у той і ў другі бок, але
калі там літаратурныя калі літаратары пачнуць штосьці дагенерваць сабе, ну гэта будзе прям нейкі жах, мне падаецца. А можа быць, хтосьці так робіць, а мы не ведаем. Не абавязкова дагенерваць, напрыклад, зрабіць дыялог са штучным інтэлектам, паказаць на кантрасце, як можа выглядаць там, ведаю, вершаванка штучнага інтэлекту і адказ чалавека. Я ж прачытаў Некляева гэтыя паэмы, які ты мне дала, вершаваны. Я даведаўся, што ўвогуле ёсць вершаваныя паэмы, а па-другое, мне прыйшла такая думка, нібыта такі дыялог аўтара і штучнага. Ну, канешне, нельга святое чапаць. Ай. Ладно, карацей. Прачытаў. Ну, я зразумела, ты пра нейкую форму новую, ці адносна новую, калі кажу пра гэты дыялог. Так. А для наших слухачоў-слухачак пішыце вашыя думкі па рэфармацыі нашай рубрыкі гульні ў вершаў. Можа быць, у вас ёсць слушныя нейкія ідэі. Я ўпэўнены, што яны ёсць. Так, бо у нас найлепшыя слухачы і слухачы. Все так, інакш быць не магло. На гэтым будзем сканчваць? Класна ж, калі вы даглядзелі, даслухалі да гэтага моманту. Класна, калі вам спадабалася, і калі не спадабалася, таксама добра. Я прыкладна аднойчы, напэўна, палову выпуску нашага паглядзела. Дзякую, што вы слухаеце нашы галасы і вас не ванітуе ад іх так, як мяне цяпер, калі я ў гэтых новых навушніках, і я як быццам бы прывыкаю да гэтага, гэта вельмі складана, вельмі непрыемна. Можна сказаць, я ахвяравала, адпакутавала. Вось. Таму дзякуй, што з намі, дзякуй тым, хто далучаецца. Вось. Евген, нам без цябе хотела сказать, что было, нам тебе не хапало, но нібыта нормально. Вось і праверым, ці ён даслухаў. Так! Бойка не на жыццё, на смерць будзе наступным разам. Гэта з любоўю. Усе нашы жарты, яны, вядома, з вялікай любоўю. Адно да аднаго. Таму дзякуй вялікі і да сустрэчы і юху, і давай, Лёша, гэты знак. Гэты гук наш, который нам падабаецца. Гэты? Давай, 2 хвіліны так рабі. Все, камон, скончваем.